Тест. Правяраем. Гучыць добра. Вітаю ўсіх. Добры дзень усім. Сёння далей працягваем Hollow Knight. У нас не тое, каб не тое, каб шмат чаго засталося рабіць. Адначасова і шмат і не, карацей. Я не тое, каб маю спойлеры сабе, але у мяне ёсць цікавае назіранне, так? Давайте адразу падзялюся. Мы зараз у садах каралевы, і нам тут ёсць яшчэ што парабіць, але насамрэч не тое, каб шмат. Пасля стрыма ў папярэдні раз я заўважыў, што мне зараз ачыўкі адключаны, каб яны не перашкаджалі падчас гульні, так? Але пасля гульні я іх спакойна гляджу, і што я там зрабіў сабе за ачыўкі, і мае бягучыя ачыўкі паказваюць мне, што мы адчынілі насамрэч мапы ўсіх лакацый. Вось, такая ачыўка ёсць. А калі гэта так, то гэта значыць, што адзінае, што застаецца, гэта схаваныя нейкія лакацыі. Дайце гарбаткі я дап'ю. У нас калі што і засталося, гэта схаваныя нейкія лакацыі, якія, невідавочныя, мы тут так проста іх не знойдзем, так? Але агулам, калі глядзець, вось яна мапа Hollow Knight атрымліваецца. Зноў жа, можа быць, ёсць схаваныя лакацыі, якія не бачныя, але ачыўку мы атрымалі, што мы знайшлі ўсе. То бок тыя, на якія разлічана, што вы як гулец як бы пройдзеце і знойдзеце, яны ўжо на мапе ёсць. Як мінімум адзначаныя гэтыя лакацыі. Як учорашні візіт, так, дакладна, зараз я пра яго распавяду. Давайте хуценька яшчэ планы нашыя. Я думаю, мы першае, што мы зробім, мы агледзім сады каралевы, там босс зверху быў, і я яго не дабіў, не было часу траіць яго ў папярэдні раз, і там мы скончылі, так? Далей тут ёсць уніз яшчэ шлях. Я думаю, гэта прывядзе нас у глыбіннае гняздо. Гледзячы на мапу, яна прыкладна там і спалучаецца, так? Так што, хутчэй за ўсё, мы ў глыбіннае гняздо трапім. Вось, яно ў нас яшчэ не даследавана, вось яшчэ гэтая частка глыбіннага гнязда. Глыбіннае гняздо менш за ўсё даследавана зараз. Увогуле. Вось, і у нас яшчэ ёсць у горадзе слёз пад'ём наверх да вось гэтага босса. Я ўпэўнены, можам дайсці зараз да любога, таму што мне падаецца, здольнасці для перасоўвання ў нас ужо ёсць, калі не ўсе, то тыпу 95% іх усіх гэтых здольнасцяў. Вітаю, Вячеславіч. Вось, такі прыкладна план. І яшчэ, я сабе заспойлерыў, зусім не спецыяльна, я сабе заспойлерыў, што вось у гэтым месцы ёсць нейкі спуск уніз. Я не ведаю, як я яго не знайшоў. Для мяне гэта дзіўна, але гэта я заспойлерыў сабе праз YouTube, кляты, просто шорт страпіў на Hollow Knight, і я такі, калі я ўжо гэта ведаю, то я не магу ўжо, прыйдзецца карацей адкрываць. Так што мы зробім, давайте сады каралевы патыркаем, а потым зайдзем сюды, і там манекен гэтага самага майстра цейка нейкі, і я ўсё яшчэ не разумею, хто гэта канкрэтна на манекене. Таму што я думаў спачатку, што гэта адзін з братоў, потым я падумаў, што гэта майстар гэтых, па тыпу настаўнік гэтых майстроў цейка, а потым я ўжо згубіўся, я не ўпэўнены. Вітаю, Вілдайв. Вось, так што ў прынцыпе, у нас не тое, каб шмат чаго рабіць глобальна, але зноў жа нагадваю, я рабіў дадатковы кантэнт увесь гэты час. Галоўныя босы 3, вось яны на мапе заўважныя, адзін у глыбінным гняздзе, адзін у туманным каньёне і трэці ў горадзе слёз. Іх я не кранаў. Гэта па тыпу асноўныя сюжэтныя босы. Я, па ідэі, павінен быў ісці да іх, як толькі магу ісці да іх. Калі жадаю. Вось, я ж насамрэч займаўся любой лухтой, акрамя таго, каб гэта рабіць. Так, добренька. Наконт візіты, зараз пакуль ўжо яшчэ сидзім, адпачываем, давайте пасадзім нашага героя. Дык вось, наконт візіты да лекара. Гэта было нічога такога, катоў да ветэрынара я вадзіў проста для таго, каб агледзець, гэта быў гадавы агляд. З катамі ўсё нармальна, на здзіўленне. Мы думалі, у Фрэі самае весёлае, што было у паходзе, гэта мы пачалі клапаціцца трохі, што Фрэя, плотны жывот у яе становіцца. Раней, калі яна маленькая была, плотны жывот у яе станавіўся з-за таго, што ў яе ўнутры пашыралася. Трэба увогуле з больш дальняга краю абысці, бо вы можете і гэтага не ведаць. У Фрэі, у аднаго з катоў у Фрэі, гэта самая аўтаімунка, і ў яе пашыраюцца з-за ежы, просто рэакцыя на ежу, на большасць ежы. Гэта пашырэнне сценак кішэчніка, так? Вось, і ў выніку... Зараз момант, пачакайце-ка. Вось, падаўшчаюцца сценкі кішэчніка, і калі яны павінны быць там нешта
0,2-0,3 мм, яны по 1,2 мм. Вось такое. І, как вы разумелі, гэта патаўшчэнне ў 3-4 разы, а гэта толькі адной стенкі. То бок, ну, у вас у кожнай штукі, як бы, іх дзве гэтыя стенкі, ну, як мінімум, то ну, па радіусу, па ўсяму, як бы, становіцца, пашыраецца. У выніку гэта, іх шмат, то бок іх шмат, і вы ўяўляеце, наколькі гэта раздувае, насамрэч, кота. Ну, візуальна гэта не вельмі заўважна, просто падаецца плотненькая маленькая котика, але, насамрэч, гэта прям такое. Вы разумееце. Ну вось, таму мы вельмі сочым за тым, каб яна, ну, як бы нічога з ёй не было, і гэта візіт, гэта быў часткова з-за гэтага, трэба і было і агледзець, і прышчэпкі зрабіць, і вось такое ўсё. А тут атрымліваецца, яны правяраюць такое, не, з кішэчнікам ўсё нармальна. Гэта тлушч, яна просто трошки тлусценькая котика ўжо. Ну, типу, яна набрала вагу, яна зараз, каб я не нахлусіў, 4 кілаграмы зараз. Ось, яна была 3 кілограми, так же само, як і Люцик, а зараз набрала яна 4. Ось так, ну, тлустенькая, просто тлустенькая котика, ось, ось. Ось, ну як тлустенькая, нормально, там 4 кілограми, гэта по типу, яна нормальная просто. І просто мы так клапочемся ўжо, ведаючы крыху напружаныя папярэднімі выпадкамі, мы ўжо так, калі што, вельмі уважліва за таким сочым. Кажуць, другая частина выйшла гульні. Калі гаворка пра Hollow Knight, то ў Hollow Knight, так, Silksong гэта як бы другая частка, якая планавалася спачатку як DLC, а потым выйшла, эксперымент выйшаў з-пад кантролю, і так яна ўжо доступна. У нас тут паблізу ёсць... Так, а што, а як гэта працуе? Вось так я вываліўся, ага. Так, там есть злева что поглядеть. Я так спяшаўся сюды, что я не аглядаў па сутнасці гэтую тэрыторыю навокал, по-моему. Давайте уважліва зараз пойдем налево. Перад тым, як ісці на босса. Так, дакладна, Evil Dive. Я толькі зараз зразумеў. Вітаю з вяртаннем. Я такі думаю, блин, давно цябе не было. Я такі, блин, ну можа у чалавека час, і потым я ўзгадаў, так, вітаю, віншую з вяртаннем. Я спадзяюся, у цябе ўсё добра. Вось. У нас, па сутнасці, што я давай тады цябе хутенька увяду ў тое, што гэта самае, што адбываецца ў мяне ўвогуле на канале. У нас усё па-стараму, мы зараз праходзім, як бачыш, Hollow Knight. У Hollow Knight мы займаемся любой лухтой, акрамя таго, што робім галоўны контент, які патрэбна тыпу рабіць. Вось. Але пакрыху прасоўваемся, і мы ўжо амаль з'елі большую частку дадатковага контента, акрамя хардкорнага контента, тут яго хапае. Яго мы пакуль не краналі, ну там, можа, дзесьці закранулі крыху, але, можа, пойдзем яго рабіць ужо пасля таго, як у эндгейм прыйдзем. Вось. Плямка у Люцика плямка, ну, як лекар сказала, што хутчэй за ўсё, ну, нічога на скуры не бачна, не выглядае дзіўна, ўсё ў парадку. Хутчэй за ўсё проста дзесьці выдраў самі. Вось, у прынцыпе, так і думалі, але мала ли. Лепей меркаванне лекара. Па крыві яшчэ рэзультатаў няма, таму не ведаем. Даведаемся пазней. Так, пачакаем разам, незнаёмец. Пагуляем разам. Выклікаць Вайрамар. Давайте. Ой. І цікавий бос. І смешний гук видаю. Окей, это был цікавий бос. Мари ми свої отримали, скільки у нас? Нешта яшчэ. О, незнаёмы, ты дужы, значна дужэйшы за мяне. Я доўга чакала, незнаёмец, змагалася шмат часу, незнаёмец. Я вельмі стамілася, каралева хутка прыйдзе, але я трошки адпачну. Разбудзі мяне, калі прыйдзе каралева, незнаёмец. Можа, каралева навучыць лятаць нас абодвух, незнаёмец. Это было весело, ці не так?
Лусненькая котка, гіперактыўны кот. Ну, літаральна іх апісанне. 1300. Мне падаецца, гэта дастаткова на што-небудзь. Абаронца каранёў і лісця, мы шануем цябе. Добра. Мне падаецца, я настолькі спяшаўся, што прям не дагледзеў лакацыю. Таму што я хацеў як мага хутчэй сысці. Вось, я памятаю, што у мяне тады часу не было, калі мы скончвалі папярэдні стрым. Таму мы не ўсё глядзелі. Так, я узгадайце, як здольнасці працуюць. Оп, ось так. Ось так, нормально. Вельмі карысная здольнасць, вось гэтая банші ўсё ж такі стрэлам гэтым не карыстаюся, вось крыкам банші прям кайфова, таму што не заўсёды ты можаш падскочыць так высока, дзе вораг знаходзіцца. А крык банші зручная хрень. Не, тут ні халеры няма. То бок асноўны квест не надта цікавы. Не-не-не, ён, глядзі, тут Hollow Knight увогуле па сэнсу свайму вельмі па пабудаванню ўсяго ён нагадвае Dark Souls. Цябе няма нейкай... Табе не тлумачыць, што адбываецца. У мяне ёсць здагадкі. А здагадкі ў нас бягучыя такія. Гэта ўсё здагадкі. То бок лор ёсць, ён накідваецца, але я да канца не разумею, хто я. Я істота, якая прыйшла з воючых уцёсаў, вось адтуль, з той лакацыі, і адкульсьці з пустэльні, літаральна. Прыйшлі ў маленькі горад Брудмут, пад якім знаходзіцца здаравеннае каралеўства, былое каралеўства Hallownest. Калі я даследаваў гэтае каралеўства, я даведаўся, што існуе нейкі полы рыцар ва ўсей гэтай каралеўстве, які быў героем для гэтага каралеўства і даў нейкую вечную па тыпу вечнае жыццё гэтаму каралеўству. Як мы бачым, вечнае жыццё неяк вельмі атручана выглядае. Вось, усе істоты, якія тут ёсць, большасць істот, якія тут ёсць, яны, па сутнасці, пустыя шкарлупкі, унутры якіх плешчыцца нейкая псута, нейкая хрень, якая, па сутнасці, робіць іх паўзомбі такіх кантраляваных, альбо шалёныя яны проста становяцца, я не вельмі зразумеў. Вось. І гэтае каралеўства ў такім сваім заняпадзе знаходзіцца ўжо невядома колькі часу. Пры гэтым, тыя, хто абараняюць полага рыцаря, гэта 3 боса. Яны азначаны у мяне зараз на мапе, па сутнасці адзначана усяго 4 кропкі. Я вось зараз у садах каралевы, яйка, чорная яйка, у якім, я так разумею, і ёсць знаходзіцца гэты полы рыцар, і 3 боса, якія яго абараняюць, гэта адзін у горадзе слёз, адзін у туманным каньёне і адзін у глыбінным гняздзе. Вось, гэта асноўны квест. Яго я проста ігнарую, таму што мне было цікава даследаваць лакацыі, і па сутнасці, калі я даследую лакацыі, я адчыняю сабе новыя здольнасці, і мне становіцца прасцей даследаваць яшчэ лакацыі, і гуляць прасцей становіцца. Так што па сутнасці я як бы... Тут няма такога, што ты можаш сабе параметры прамацаваць, але вось здольнасці новыя атрымаць ты можаш. І вось з гэтымі новымі здольнасцямі я па сутнасці і карыстаюся. Божухна. Нормально их так накидалося на мяне. Так. Не, падаецца, тут я плюс-мінус яшчэ нармальна даследаваў. Насамрэч полы рыцар без полы. Мне цікава, гэта спойлер ці не? Таму што я нічога не ведаю пра полага рыцара. Акрамя статуі, я бачыў статую у гэтым самым у горадзе стаяла, і ўсё. А так увогуле, што прайшлі за гэты час? Блин, я думаю, што мы прайшлі Death Stranding дакладна, мы прайшлі Clair Obscur, дарэчы. Clair Obscur гэта гульня года гэтага года. Я Evil Dive, я сачыў за тым, во што ты гуляеш, я думаю, цябе можа зацікавіць Clair Obscur, Экспедыцыя 33. Паглядзі, людзям не ўсім падабаецца, што яна гульня года, я хутчэй пагаджуся, што... У мяне меркаванне іншае, я лічу, што гэта гульня года, але далёка не самая лепшая RPG. Я думаю, табе можа спадабацца сюжэт, паспрабуй не налавіць спойлераў і паспрабуй пагуляць, я думаю, табе будзе цікава.
амаль першы раз чуеш. Карацей, вось ты прапусціў, па сутнасці, што вялікае ў нас у гэтым годзе, гэта Kingdom Come Deliverance 2. Гэта Clair Obscur, экспедыцыя 33, што выйшла ад, па сутнасці, амаль інды распрацоўшчыках былых працаўнікоў Ubisoft, французаў. Вось, і там невялічкай студыі яны забанцалі, па сутнасці, AAA праект круты, з крутым сюжэтам, крутой гісторыяй. Вось. І даволі прыгожанькім. Вось, што яшчэ? І Death Stranding. Гэта вось 3 самыя такія вялікія штукі, можа, падаецца, за гэты год. З мелкага яшчэ было, але я так зараз хуценька і не ўзгадаю. Вітаю, Тэнчык, вітаначкі. Вось. Табе ёсць што паглядзець, і цудоўна, насамрэч, ты без кантэкста табе будзе прасцей за ўсё. Я думаю, цікавей за ўсё. Таму што зараз да гэтага моманту, я думаю, ты нейкія пэўныя спойлеры на Clair Obscur ўжо мог бы схапіць, калі б быў у інтэрнэце. Альтерс, таксама, так, важна. Альтерс мы прайшлі. Альтерс гэта ад польскай студыі гульня пра стварэнне клонаў. Рудзі пра яе расказваў яшчэ даўно даволі, і задоўга да выхада яе там цізерілі. Вось, яна даволі неблагая. Вартая праверыць. Вось, Альтерс вартая часу, скажем так. Гэта не AAA праект, гэта такая, тыпу, папрасцей. Але ўсё роўно вартая ўвагі. Так, ну што, давайте патраем таго босса. Як там гэтым ціком карыстацца? Тэлепартуемся. Power Rangers, збіраемся, давайте. До 26-го што паспееш. А 26-го ты ўжо зноў недаступны, так? Бо я не думаю, што ты Clair Obscur... Хаця, у прынцыпе, Clair Obscur гэта JRPG, але яна адносна маленькая па памерах, 40 гадзін дзесьці на праходжанне, 40-50 гадзін. А вось, я ў прынцыпе рэалістычна адолець, калі ў цябе шмат часу. Я забыўся, што гэта штука пачынаецца не з боса адразу. Оп, дзякую табе за дапамогу. Blueprints. Blueprints таксама варты ўвагі. Але я думаю, што Blueprints гэта на спакойна, калі ў цябе, не расслабіцца хутчэй, а прям падумаць. Прабіць нататкі, уважліва сачыць за тым, што адбываецца. Вартай увагі, але непростая, скажем так. У сэнсе таго, што яна увагі можа забіраць шмат. Патрабавальная ад гульца гульня, скажем так. Я забыўся ўжо, што гэта за босс і што ён робіць. Так, я неяк у папярэдні раз. Ось, я так яго байціў. Так, разумеў. Год увогуле багаты быў. Гэта згодны. Мы можам мець рознае меркаванне наконт таго, што было гульнёй года, а што не было, але вось тое, што ў ім было шмат чаго цікавага, гэта праўда. Так. Мне трэба было, можа, амулеты пераставіць сабе, а нешта іншае. Таму што гэтыя амулеты, яны мне не толькі патрэбны для бойкі з боссам. Ну ладно, я зараз, можа, збяруся, прачнуся і босса дадзім рады. Босс не складаны, там усяго 3 атакі ў яго ёсць. Оп. Па сутнасці, калі мы будзем проста асцярожныя, то гэты чэл за нас усё і зробіць. Doom ремейк Oblivion Мафія. Ну тут залежыць, з ремейкам Oblivion залежыць ад таго, наколькі падабаўся Oblivion. Ён, на мой погляд, даволі файны, але ў нас у чаце ёсць людзі, якія не пагадзяцца. Я не толькі шмат гуляў, усяго пару гадзін. У мяне праблем з ім не было. Але там у асноўным тэхнічныя праблемы былі. Оп, ладно. Так мы не робім.
Так, есть. Забайтили. Дальнобойная атака. Ой. Да, ё-моё. Ой. Так, ладно, 4 атакі ў гэтага боса, адна з іх гэтай хвалі. З гэтай хвалі я нешта не ўлічваў. Так. Вітаю, Ачпатэта. Аучпатэйта, я не ведаю, штосьці са словамі складана. Хронас і новы Silent Hill. Не халер... Так. Блін, гэта ўсё складана узгадваць. Трэба прям у календары глядзець. Хронас і новы гэта самае, і Silent Hill. Ну, я вось... нават Silent Hill быў ремейк жа... Ён жа ў гэтым годзе, по-моему, выходзім. Ремейк, і потым яшчэ і Silent Hill F. Ремейк другога і F. Я нічога не блытаю зараз? Альбо, пачакайце-ка. Першага Silent Hill'a. Шмат чаго. І Ghost of Yotei. Так. Да якога я сам не дабраўся. Так, давайте-ка, кроў вулля нам не патрэбна, гусь не спеў. Файны амулет. Давайте наш білд трохі пераробім. Можна менш выкарыстоўваць душ. На гэтага боса, дарэчы, даволі неблагі варыянт. Гэта душамі проста лупіць яго. Альбо мы можам взяць сабе хуткае лячэнне і проста ім кампенсаваць. Плюс у нас яшчэ ўлезе што-небудзь плюс 1 які-небудзь. Так, что у нас? Это выгляд ун. Что-нибудь легенькое такое на одиночку упихнуть. Устойлівае тело можно взять. Давайте устойлівае тело, нехай будет. Не только потребно, але ладно. Яшчэ раз, так, что я по амулетах зрабіў? Чым наш моцны бок? Мы хутка лечымся, і у нас будзе шмат душ. Просто нават за тое, што атрымліваем пашкоджанні, і ўсё. І далей просто лупім. Калі што, можна потым паспрабаваць білд, дзе мы просто страляем шмат. Дальнабойнымі атакамі. Baby Steps. Так, гэта гульня года ўвогуле. Я толькі ў дэмку гуляў, але мне вельмі спадабалася. Смешная штука. Ой. Пусти я. Да ё-моё. Я нешта... Ось. Диспатчер — это мужицкие сумерки? Блин, ты меня затекавила. Я диспатч не гулял. Выглядае цікава. Мне падаецца, диспатч маё. Там про супергероіка, па сутнасці. Візуальная навела про супергерояў. Я не ведаю, яна так для мяне выглядае. Да ё-моё. Низко, блин, скочу. Не? Это помылка была. Да ё-моё. Так. Дарэчы, гэта вельмі складаны босс, калі няма гэтага самага столькі здольнасцяў, як у мяне. Ну, прям ён як бы, хоць і даволі не складаным месцы. Вось, але ён праблема прям, можа быць. Блин, зачапіла. Хутка лячэнне тут карыснае. Прям карыснае. Так, ну тады мы просто робім, задёбываем гэтага босса пакрыху. Так. Вось без рыбка ценю я увогуле не ўпэўнены, што як яго перамагаць.
Таму што вось гэтую хвалю ты ў любым выпадку атрымліваеш сабе пашкоджанне. А у боса даволі шмат здароўя. Блін, я спрабаваў. Так. Раз рывок. Так. Хуткае лячэнне адсюд просто тут. О, я думаў, што забілі яе. Вы бачылі, як гераічна яна перамагла? Але яе паранілі. А я мог яе выратаваць? У сэнсе, каб яе не паранілі? Блин, яе просто взяли да забілі. Дык не, яе забілі, яе прям забілі. Я просто думаю, што яна бы памёрла раней, калі б я яе квест не зрабіў, калі б я не сустрэў у трамвай. Вось тут яе, па-моему, дзесьці сустрэў, альбо вось тут, не памятаю, дзесьці ў глыбінным гняздзе. А калі б я яе сустрэў і забіў бы гэтага боса без яе, я думаю, што яна бы памёрла ў любым выпадку. Таму што там яна была ў пастцы, па сутнасці, там злавілі. А я зверху там не магу прайсці, не? Наверх неяк забрацца. Мне падаецца, не. Так, там за стенку не зачапіцца. Вітаю, Ольвін. Вітаночки. Так, а тут у нас што? Абараняць. Нешта... Я бачыў гэтае месца скрозь стенку. Не ведаў, што гэта такое. Ага, там вышэй я нічога не зраблю. Ладно. Што б то ні было. Яно ідзе дзесьці глубей. Можа быць, яно ідзе ў глыбіннае гнездо? Што гэта такое? Роўныя вельмі танэлі. Штука. О, прыйшоў. Далёка вандраваў, каб знайсці мяне. Шукае маёй дапамогі. Белая пані гэта. Окей. Ці выпадковы шлях прывёў яго ў адпаведнае месца? Это праўда. Праўда, у цябе доўга чакалі. Не, мабыць, не так. Праўда, што доўга чакалі падобнага табе. У мяне ёсць падарунак, працягла захаваны для твайго роду. Палова цэлага. Калі аб'яднаная, вялікая сіла абудзецца. На шляху перад табой вялікая сіла і спатрэбіцца. Што? Палова? Белы фрагмент. Добра, мне не зразумела, белая пані. Ты бачыў дзіця згоды? Яна люты вораг, моцная духам і целам. Падобная яе маці, хоць ім абодвум і давялося бачыць адну няшмат. Я ніколі не перашкаджала палітычным гульням чарва, што, ладно, дзеля каралеўства. Насамрэч, я адчуваю пэўную прыхільнасць да народжанага дзіцяці. Калі вашыя шляхі зноў скрыжуюцца, я спадзяюся, ты атрымаеш магутнага саюзніка. Гэта хутчэй за ўсё ідзе гаворка пра Хорнет. Яна дакладна ваярка самая моцная тут увогуле. Я, дарэчы, ну, для тых, хто не ведае, Хорнет якраз такі галоўная гераіня другога Hollow Knight. Сваімі каранямі выразна я аслабленне сасуда адчуваю. Толькі два выніка пакуль што відавочныя. Першы непазбежны пры сучасным руху света. Заняпад, усе розумы зніклі ў святле хваробы. Другі мне больш даспадобы, і ім ты павінен з'явіцца, замясціць. Я прашу цябе, знішчы той сасуд. Яго меркаваная сіла была ацэнена няправільна, заплямлёнай ідэяй, дзеля якой быў створаны. Але ты вольны ад такіх заган, ты вытрымаеш святло, што будзе ўнутры. Яна прапануе нам... Я правильна зараз зразумеў? Яна прапануе нам замяніць полага рыцара. Полы рыцар нясе нейкае святло, але ён як сасуд для нейкага святла, і ён яго не вытрымлівае. За гэтага абсута гэтае вылазіць. І атрымліваецца, яна прапануе нам, ёсць два шляхі. Гэта далей заняпад каралеўства, альбо мы становімся на месца полага рыцара.
Я дам табе адну параду. Сасуд, мабыць, слабы, але яго рухае сіла ўнутры. Каб узяць яго ролю, патрэбна немало моцы цела. Добра прадыхтуйся перад выкананнем справы. Рыхтуйся добра, але не марудзь. Калі сасуд ламаецца цалкам, чума разальецца з моцу, што рыхтавалася стагоддзямі затачэння. Так. Так яна можа ўвайсці ў думкі, тады пячаткі бясспрэчна зламаюцца ад яго клінка. Яна ведае пра тое, што можам клінком душ чытаць думкі. Хто ты такая белая пані? Патлумач. Так. Гэта мы адчынілі. Давайте вяртацца на якую лаўку. Опа. Ох, вось гэта было нешта. Сапраўдная бойка моцных ваяроў, напружаная, хуткая. Усё тое, на што я магла калі-небудзь спадзявацца. Дзякуй за ўсю твою дапамогу, сябра. Для маленькага жука ты смелы прыклад. Мы яшчэ сустрэнемся калі-небудзь, я ўпэўненая. Хутка пайду ўжо. Нола чакае, а мае справы ўжо скончыліся. Проста яшчэ трошкі пасмакую момант. Яна, паходу, не зразумела, што памёрла. Ой, зачапіўся. Па-моему, просто ўніз, так? Так, это скарот. Так, бліжэйшая лаўка нам патрэбна. Бліжэйшая лаўка. Ну, гэта тая, на якой я і быў. Каля рагача, так што ідём туды. Я сюды, дарэчы, не мог трапіць без магчымасці праходзіць скрозь цёмныя брамы. То бок без цёмнага рыўка на да гэтага боса нават і не трапіць. Окей, зразумеў. Там патрэбна трошки падскочыць. Окей. Тум-тум. Шкада, што памёрла. І мне цікава, я не думаю, што ў яе квеста ёсць, гэта і ёсць пазітыўная канцоўка яе квеста. Мне падаецца так. Я супакоюю сябе тым, што я думаю, што проста па-іншаму квест гэта не можа вырашыцца. Так. О, не там, нам наверх. Оп. Ось тут дзесьці. О, ладно. Трэба глядзець уніз, куды падаю. Я правильно пришел? Я правильно пришел. Так, давайте глядзім. Я вось тут зараз, вось у гэтым месцы. У мяне ёсць яшчэ ў садах каралевы праверыць вось гэтае месца невялічкае. І мы гэта і зробім і пойдзем уніз праверым. Мне падаецца, мы пойдзем трапім там у глыбіннае гняздо, я амаль не сумняваюся. Вось, але гэта тое, што варта праверыць. І плюс я ўжо казаў, мне праспалерыў YouTube, на жаль, адну штуку. І раз я ўжо ведаю, то было б дзіўна не... Ну, я не супакоюся, таму што я ўжо ведаю гэта. Я ведаю, што вось тут можна нейкім чынам уніз трапіць, вось у гэтым месцы. Каля манекена майстра цыкоў. Вось, мы туды сходзім тады таксама, таму што ўжо каб закрыць, таму што я не супакоюся, таму што ўжо ведаю, што ёсць штосьці. Таму я не люблю спойлеры ў такіх гульнях, таму што ты ўжо ведаеш і ты альбо прымаеш, бясконца памятаеш, што цябе ёсць прапушчаны контент. Ён як бы і так ёсць, але адна справа, калі ты прапушчаны, ён і не ведаеш, дзе ты яго прапусціў, а другая, і зусім іншая, калі ты прям ведаеш, дзе яно ўжо знаходзіцца, яно прям не супакоюе мяне.
Можна було, до речі, сабрати собі трошки інший білд для дослідження по амулетах. Отчепися. Ось сюди. Так. Ось тут буде лавка і спуск ще ніжей. Лавочка. Есть. І вось гэта у нас вядзе ўніз. Так, я трохі памятаю гэтае месца. Мы пачыналі сюды спускацца, і я вырашыў, што яно занадта цёмнае і хутчэй вядзе ў гнездо, таму я разгарнуўся і пайшоў назад. Так, дакладна, так і было. Тут не разбиваецца. Цікава, што мапа тут не намалявалася, нягледзячы на тое, што я крыху сюды заходзіў. Гэта месца не было прамалёвана для нас. А, там можна зачепіцца. Усё ніжэй, ніжэй. Дакладна ў гнездо спусцімся. Чаму такі быццам бы я б'ю штосьці? Ну, реально ж. Вылетаюць нават кавалкі. А, вылетаюць кавалкі, таму што я вось гэта чапляю. Зразумеў. Карані. Так, дзе мы? О, цікава. Я падобныя штукі, это як броня шкарлупы нейкай. Яны разбіваліся ўжо. Цікава. А ты што такое нахрен? Так, это з іншага боку мы падышлі. Там было месца трамвая гэтага. Павучкі гэтыя. Знаце вам. Цікава, цікава. Я не думаў, што сюды можна прайсці з іншага боку. Я думаю, мы зараз получым неяк локацию, але не. Так, і гэта спуск яшчэ далей униз. Давайте улева сходим зараз. Праз вось гэта. Каламаду. Каламаду. Ты хто такі? Маска ці твар на гэтай істоце? У галаўнэсці гэта бывае цяжка зразумець. Цудоўная рэч гэта, твар. Не ўсім шансуе мець яго. Як гэта каралеўства без твару я буду вырабляць. Маска, твар, ці патрэбна яно, ці не? Каб вызначыць, фокусаваць, існаваць. Майстар масак. Ці ведае яно аб твары па-за маскай? Які незвычайны кантраст атрымаўся ў чарва? Гэта пра старажытнага чарва была гаворка. Калі гаварыла белая пані, казала нам пра гэта. Цікава, ты майстар масак, а вось маску мне я не атрымаю, так? Блин, дзіўны персонаж. Ён был бы цудоўным гандляром для таго, каб прадаваць мне нейкія штукі. Але ў выніку ён такім не з'яўляецца. Так, унізе не бачу ні халеры. Ну, карацей, калі у вас арахнафобія, то гэта лакацыя не для вас. Так, і глыбей. І глыбей, і глыбей. Вось тут можна проста ўніз упасть. А давайте. Мы ж знаходзілі труп чарва. Так, так, так. Унутры яго мы здабылі гэтую самую пячатку караля. Просто для мяне не зусім... А, вось. А, блин, зачапіўся за ўсё, што толькі можна.
Для мяне проста не зусім зразумела, як я зразумеў гісторыю каралеўства. Я не да канца зразумеў яе, таму зараз я як па тыпу буду трохі прыдуркавата тлумачыць. Чэрвь прыбыў сюды раней, за яго з'явілася каралеўства. Ён потым помер. Але я так не разумею, чэрвь тыпу існаваў, ну як доўга ён існаваў, нейкія прамежкі, як гэта звязаныя падзеі, ніяк. Просто чэрвь быў да каралеўства. Вось што мне вядома дакладна. І вось нешта яны зараз пачалі ўзгадваць чарвя, і я абсолютно забыўся пра яго, а зараз разумею, што гэта можа быць важна. Мне хоць ты зноў гэтае самае. Вяртайся ідэалогіі гэтай атрымлівай. З белай пані паслухаць яе зноў, але яна ж ужо больш не скажа. Ну, тыпу, не паўтары ты ж самыя рэплікі. Вось. І можа быць... Ай, не атрымалася, я ж туды наверх заскокнуць. Вось так. З ёй паразмаўляць, і хтосьці яшчэ казаў не так даўно пра чарвя. Ну вось гэты пачаў казаць таксама пра чарвя. Проста я толькі зараз зразумеў, што гэта можа быць, ну, важна. Як мінімум для паразумення лору. Так, ёсць. Давайте ўніз. Оп. Пасткі. Гук такі, што паблізу штосьці ёсць. А вось ты. Мімік? Не мімік. Усё добра. Так, і вось мы вылезлі зверху адкульсьці. Але я гэтую лакацыю яшчэ не бачыў, таму я не ведаю. Так. Цяпер правяраем. Усе ўлева і ўлева. І гэта вядзе да гэтага чарвя. Не чарвя, выбачаюся, я ўжо загаварыўся, да боса. На фоне ўжо нейкія штукі. Ой, то я націсну. Эту сценку не разбіць так проста. А тут не будзе лаўкі дзесьці па дарозе? Мне падаецца, гэта якраз такі я іду. Оп. Гэта я якраз такі іду. Да боса. І мне можа быць варта разгарнуцца насамрэч, таму што я ж не спалучыў лакацыі яшчэ. Так, у мяне чатка знікла, дайце. Вярну яе. Оп. Так і думаў. І гэта вядзе глыбей уніз. Ну так, гэта напрямую да боса. Давайте вот дойдзем ужо. Оп, яшчэ. Оп. Ладно, нечакана. Шмат пастак. А не будзе... Рагача ёсць месца. Наверсе. А я магу туды забрацца ўвогуле, альбо гэта немагчыма? Не, тут немагчыма. Цікава. Давайте-ка придумаем, як залезть туди. Божухна, божухна. І ось гэта тут босс будзе. Босс літаральна ў гэтым месцы. Не, давайте не. Мне падаецца, гэта будзе бойка з боссом. Альбо вось тут будзе бойка з боссом. У мяне шмат пытанняў. Давайте да месца рагача дабярэмся. Ліфт, які не ездзіць, таму што яго заматала павуціннем. Лаўка разбіта. Але рагач ёсць. Мы можам падарожнічаць адсюды і адсюль. Нягледзячы на тое, што лаўкі няма, хаця б падарожжа ёсць. Рагач распавядзе нам пра гэтае месца. Малец, я знайшоў яго. Гняздо рагачоў, дзе я нарадзіўся і вырас. Мне трэба з'ездзіць туды зноў. Мае абавязкі вымушаюць мяне ехаць толькі туды, куды выклікаюць, але калі пажадаеш сам яго ўбачыць, я магу давесці цябе туды.
Можа быць, нас там не павітаюць, але гняздо нядрэннае відовішча. Толькі скажы, я адразу паеду туды. Добра, але мяне цікавіць не гэта. Ах, малец, дзе мы? Я ніколі не быў на гэтай станцыі. У паветры адчуваецца пагроза. Хутчэй, паехалі куды-небудзь у больш бяспечнае месца. Жадаеш праехацца па шляху рагачоў? Заскоквай на пляцоўку, дай сігнал, мы хутка паедзем. І ўсё. Добра, яму не падабаецца гэтае месца. Далёкая вёска, схаваная станцыя і гнездо рагачоў. Давайте на схаваную станцыю нейкую з'ездзім. Там захаваемся і ў гнездо рагачоў скатаемся, просто паглядзім. Так, тут лавочка была. Я ждаю паглядзець мапу з таго, што я адкрыў. Па сутнасці, там, блин, шчыра, глыбіннае гняздо выглядала больш крутым у той момант, калі я яго даследаваў. Вось тут унізе яшчэ можна нешта знайсці, праход нейкі. Вось тут ёсць маленькая нейкая неадкрытая, вось там справа знізу ёсць маленькая неадкрытая. Але мне падаецца, яшчэ можна будзе пашпацыраваць тут у гэтай лакацыі што-небудзь знайсці. Мы яшчэ патыркаемся там, да таго, як пойдзем да боса. Гнездо рагачоў давайте. Паглядзім, што за яно. Я так разумею, гэта за адкрыццё большасці станцый гнездо рагачоў само адчыняецца. Рагачы гэта якраз такі вось гэты чэл, які нас возіць. Толькі тут яны ўжо ўсе мёртвыя. Яшчэ кавалак сасуда. Давайте. Ціком мара, можа быць, кагосьці можна зачапіць. Яны тут так і засталіся. Няўжо гэта апошні? Оп. Это не тое, што я хацеў зрабіць. Сумное место. Згодны. Давайте пойдем наверх. Так, можно направо и яшчэ налево. Огледзець. Пустое яйка. Пачакайце-ка. Чаму нам на яго увагу згарнули? Пустое яйка. Вось гэта пліта, якую можна націскаць, так? Я ўпэўнены, яе можна будзе разбіць нейкім чынам. Няма больш рагачоў? Не, ніводнага рагача, але ёсць чамусьці мне звярнулі ўвагу на пустое яйка. Дзе мы? Воючыя ўцёсы. Я ж но тут. Я магу ўпасці ўніз? Альбо праляцець. Дарэчы. Не, так высока я не пралячу. Дзіўна. Што калі я адсюль рывок зараблю? Крыштальны. Я магу хутка падарожнічаць з Брудмута. Давайте просто для прыкалдесу. Паразмаўляць з рагачом. Я думаю, што трэба, але я зараз эксперыментую. Вось што гульня робіць. Блин. Наваколе Брудмута мяне выкидывае і ўсё. Ну ладно. Зараз да рагача пойдем. Я зараз вярнуўся, я па сутнасці у пачатку гульні. З гэтага горада ўсё пачынаецца. І станцыя рагачоў літаральна каля горада, над горадам нават. Што думаеш аб маім доме, га? Калісьці ён поўніўся жыццём, рагачы прыбывалі і адыходзілі, абменьваючыся гісторыямі аб месцах, дзе яны былі, і пасажырах, якіх везлі. Я ўжо надта доўга думаў, што я апошні з майго роду, апошні рагач. Але зноў знаходзячыся ў гняздзе, у паветры нешта ёсць. Пах ці цеплыня, ці прысутнасць каго-небудзь. Ці можа быць нехта з рагачоў прарваліся ў знешні свет.
Так, нельга страчваць надзею. Мой брат яшчэ жывы, ўсё яшчэ тут, вандруе па гэтых землях. Але што да мяне, я не пакіну шляхі рагачоў. Некалі яшчэ яны патрэбны пасажырам. Да і ты, як я бачу, маеш яшчэ заняткі тут. Я буду дапамагаць табе, пакуль маё старое цела дазволіць. А пакуль будзем жа яшчэ трохі разам любавацца старымі шляхамі гэтага каралеўства. Так. Добра. Ён адчувае, што, ну, сапраўды, гэта ўсё ж такі ёсць яшчэ адзін рагач. Давайте ў гнездо проста з'ездзім апошні раз. І то проста я не бачыў ім нічога больш, акрамя таго яйка. Я яшчэ глядзець тут жадаю. Стары рагач. А ён быў апошні з рагачоў, не? А яго імя змянілася, ці я памыляюся? Быў апошні, так, я ўсё ж такі правильно памятаў. Ну, цудоўна, пазітыўная ў яго ёсць развязка. Не настолькі сумная, як магла быць. Так, давайте зноў вяртаемся ў тую далёкую вёску. Альбо мы хуценька... Мне проста гэты гештальт, тое месца, якое я праспойлерыў, я не супакойся, пакуль я з ім не разбяруся. Давайте туды скатаемся, хуценька забяру, што там ёсць, там што сюды мы можам хутчэй дайсці. Так. Тут нормально такое падарожжа да бліжэйшага месца. Станцыя караля. Давайте хуценька туды збегаем. Дарэчы, давайте вось такое зробім. Мы сюды паставім цвік. Вось так. Нам будзе прасцей. Па-па-па-па-пам. І зараз на вакзал караля. Як люцик з мукой, ну так. Ёсць трохі. Ну, дарэчы, пакуль ён не адчыніў ніяк. Яшчэ ён не адолеў. Новы чайлдлок пакуль працуе. Ён закрывае полностью гэтую паліцыю. Не ведаю, чаму я паліцыю называю, там насамрэч шухляда. Вось, полностью закрывае яго. Там можна сказаць, што мука ў бяспецы. Ой, да чапіся, мелкі. Так, дзе ён? Вось туды направо яшчэ. Яшчэ у нас ключик ёсць адсюль. Я спадзяюся, я пасядзеў там на лаўцы. У нас ёсць ключик ад гэтай вежы кахання. Мяккая дзверь, ставіць ключ кахання. На, трымай. Оу. %100 босс будем. Будем траить ці не? Пум-пум-пум. Блин. Я не упэўнены, мы не за гэтым сюды прыйшлі. Я павінен яго пабачыць. Колекцыянер. Якая ты лютая хрень. Так, добра. А чаму ты цемра? Колекцыянер. Да блин.
Я думаю, хуткае лячэнне на гэтым босе самае тое. Да, блин. Я реально не поспеваю лечиться. Просто не поспеваю лечиться, и все. Это одна моя проблема. Потому что все пролетает откуда-нибудь. Так, хуткае лячэнне. Не прям складаны босс пакуль. Але мы потым. Потым. Па-па-па-пам. Вежа кахання. Было б мне блага душы забраць свае. А то мало ли там нам унізе спатрэбіцца. Не души геа наши. Зараз бегаем. Узнагарода добрая. Добра, поглядим. Так, а я зараз пропущу. Давайте заберем наше геа. Бо там нормально так накопилось уже. Где там моя душа? Оу! Цікава. Я ўпершыню такое бачу. Наша вось гэтая душа, цембра гэтая. Слухайте, я, падаецца, разумею. Мне падаецца з рэплік, я зараз мне пакрыху пачынаю спалучацца. Вось гэтая фраза пра святло. У полым рыцарі было святло, якое яго паглынула. Мы былі створаны у катлаванні, старажытным катлаванні пад каралеўствам. Мы былі зроблены як ідэальны сасуд. Таму што мы, па сутнасці, антыпод святла. Мы можам утрымліваць гэтае святло, таму што мы, па сутнасці, сваё цемра. Мне падаецца, я пачынаю разумець сюжэт крыху. Мне падаецца, гэта асноўная, як бы, сэнс падзей. Таму што мы ідэальна падыходзячая штука для гэтага. Дарэчы, я там злева знізу нічога не магу паплаваць. Давайте пераправеру. Не. Ён же коллекционер. Ну так, логично. Збірае такое. І вось атрымліваецца, зараз просто скласці сабе, чаму калі мы паміраем, застаецца цемра гэтая. Полы рыцарь там сказана было, што сама абалонка па сабе слабая, але ёй кіруе тое, што знаходзіцца ўнутры, то бок тое святло, што там знаходзіцца. І як антыпод гэтаму знаходжуся я, у якога унутры знаходзіцца вось гэтая цемра. Вось толькі справа ў тым, што гэтая цемра нас, адсутнасць цемры нас не аслабляе прям моцна. Усяго крыху. Таму што мы самі як абалонка больш моцная. Мне падаецца, я на правильным шляху дзесьці. Так, майстер цікавасць там. Блин. Ладно, я просто проскочу. Мне з імі змагацца не абавязкова. Мне просто прайсці патрэбна. Оп. Лаўка. Як я пропусціў? Я ж там аблізаў усю сцяну. Як я пропусціў уваход уніз? Я не заўважыў, можа, у мяне не было удара па зямлі, і гэта адзін з тых удараў па зямлі, які я пропусціў. І таму што не адзначыў і забыўся пра яго просто. Вось тут слабая зямля. Выход наверх, так? Упс. Знову земля.
Да блін, чел, места ж нема. Дякуй. Ёсть. Няма яшчэ удара по зямлі, не? Проверяем зараз кожнае месца, таму што, мне падаецца, гэта ўся лакацыя аб тым, каб уніз прабівацца. О! Ты танкі. Ты не мімік? Не мімік. Цудоўна. На цивилизацию 5 отправляется 2500. Дякую велике. Чекайте-ка. Серце грукає. Чому я... Ладно. Вітаю, VRV Gaming. Вітаночки. По-другое, а чи можна закинуть на Total War? Можна. Чому ні? А чому на Total War можна не закинуть? Да ё-моё. Нормально. Чому там грукало серце? У нас нема ніякої штуки з серцем зв'язаної по гуку, ні? Мені... Да это не нейкая секреточка. Там же повинна бути нейкая секретка. Есть. О, мой каля вульє просто з іншого боку, до речі. Я правильно зрозумів? Так, мой каля вульє. Мае абмежаванні на конт гульні гэта пэўныя расійскія гульні. Я толькі так. Ну і некаторыя гульні просто нельга стрыміць на твічы, мне падаецца. Альбо там такая... Ну, не, можа быць, ёсць. Просто, мне падаецца, вы ў такія глыбіні стыма мала хто лазіць увогуле. Вось. Ёсць максімальна трэш, які я просто адмоўлюся стрыміць. Максімальна трэш, які я такі не... Я не гатовы. Хуткі выпад. Добра. Здаравенны жук. Не? Разбіць нічога нельга? Давайте-ка амулетик паглядзім. Хуткі выпад. Народжаныя з нявартых адкінутых цвікоў, якія зрасліся ў адзінае, цвікі яшчэ жадаюць карыстання. Дазваляе уладару хутчэй біць цвіком. Та-та-та, та-та-та, гэта тое, што мне... Блин, гэта я забіраю сабе. Гэта я забіраю сабе. Гэта я забіраю сабе. Мне, па сутнасці, я, можа быць, адмоўлюся зараз доўгі цвік. Карацей, глядзіце, у меня якая штука. Доўгі цвік, конечно, цудоўна, але мне час часу шкада, што я доўга так чакаю, пакуль удар будзе нанесены. Я, можа быць, ну, ідэальная камбінацыя. Колькі ён займае? На колькі ён па амулетах? 3. Блин, ну гэта шмат, конечно. Доўгі цвік просто не настолькі карысны прям. Доўгі цвік павялічвае дыстанцыю, але як бы я не маю праблемы. Пачакайце, у меня кавалак... Гэта амулет быў. Частка белага амулета, немагчыма апрануць. Частка белага амулета? Добра, мне патрэбна другая палова белага амулета. Я зразумеў. А я не бачу яго ў спісе. Так,
Галасаванне працуе такім чынам, што калі вы закідваеце балы на гульню, яна з'яўляецца ў спісе. У мяне няма абмежавання на тое, каб дадаваць. Не абавязкова галасаваць за тое, што ёсць у спісе. Вы галасуеце за тое, што жадаеце, і яно з'яўляецца ў гэтым спісе. І так яно ў гэты спіс дадаецца. Балы заўсёды захоўваюцца, яны нікуды... Давайте хутенька, як працуе галасаванне. Вы выбіраеце свае пункты і ўводзіце гульню, якая вам падабаецца. Нават калі няма ў спісе. Вам патрэбна мінімум 1000 пунктаў, калі гульні няма ў спісе. То бок, калі вы закінеце больш за 1000 і больш, то гульня там з'явіцца. Калі менш, то просто вас папярэдзіць, што, тыпу, ну, гэта, скажем так, абарона просто такая, каб не спамілі мелкімі гульнямі. Вось, яна дадасца, гэтая 1000 адразу апынецца на гульні, і яна застанецца ў гэтым спісе да таго самага моманту, пакуль яна не пераможа. Вось і ўся логіка. То бок, ну і далей уже у нас ёсць два моманты, калі можа перамагчы штосьці ў нас на галасаванні. Гэта, па-першае, гэта ў пятнічны стрым заўсёды топ-1 перамагае. То бок, калі ў чацвер эта гульня апынулася на першым месцы, то яна будзе ў нас... Давайте просто скіпнем гэта ўсё. Я ожидаю с цвікамі трошки паколупацца. О, з цвікамі, з амулетамі. Дык вось, калі яна будзе ў чацвер на першым месцы, то ў пятніцу мы будзем гуляць у гэтую гульню. Калі у пятніцу яшчэ дадаткова мы круцім рулетку. Вось, і рулетка круціцца проста з усіх гульні, якія ёсць у спісе, не абавязкова там топ нейкі, абсалютна ўвесь спіс, і чым больш пунктаў на гульні, тым больш верагодна, што яна пераможа. Калі гульня перамагае, мы гуляем яе ў чацвер. У выніку чацвер у нас стрым па гульні, якая перамагла ў пятніцу, а ў пятніцу стрым гульні, якая перамагла ў чацвер. Вось такая логіка. Просто ўсе балы закідваеце на DOS 2. Гэта як дамовіцеся. Гэта я ў гэтым не ўдзельнічаю. Вы самі паміж сабой кааліцыі ствараеце. Я тут толькі арбітр. Так, хуткае лячэнне. Кайфовая штука, хуткае лячэнне, я вам скажу. Я вось думаю замяніць доўгі цвік і ўстойлівае цела вось на гэтую штуку. Таму што доўгі цвік на некаторых ворагаў, толькі на пэўных ворагаў гэта зручней. А вось гэта прям генератор дэмэджа. Давайте памераем, наколькі доўга атака становіцца. Я становлюся вось тут. Я дастаю... Давайте... Вось так я дастаю па дыстанцыі, і мае рага... Блин, нейка адметачку мне патрэбна. Блин, гэту штуку я буду разбураць. Як бы мне так до самага края я достану. Вось так, я дастаю адсюль да той вось чорнай на переднім плане раслінкі, так? Давайте доўгі цик паспрабуем. Мне зразумець, наколькі ён рэальна вырастае. Таму што па адчуваннях ён вырастае, і гэта было файна, калі ў мяне выбараў па амулетах было не шмат. І гэта было цудоўна. А зараз я ўжо не настолькі ўпэўнены, што гэта так круто. Таму што альтэрнатыў становіцца больш. 10-20% расце дыстанцыя. Ну, гэта насамрэч можа быць розніца паміж ударам і неударам. Это можа быць важна. На Total War Empire адпраўляецца 900. Дай-ка я пагляджу. Я нешта прапусціў? Empire. Total War Empire. Empire Total War. Ты. Добра, цудоўна. Дарэчы, адзін з рэдкіх... Гэта ж старая яшчэ, так? Адна з класічных. Якога года яна? Па-па-пам. Empire Total War. Читаем. Серія Total War. Калі яна выйшла? Рим Total War. Я гуляў, каб вы разумелі. Рим Total War. Так. Total War Shogun. Я вось адразу скіпнуў ад першага Рыма да Shogun другога. Потым Total War Рим 2. Warhammer 2 ёсць такое. Тры каралеўства ў мяне ёсць, але я не гуляў. Трэцяга Total War у мяне няма. Ну, гэтага самага. Трэцяга Warhammer у мяне няма. Так, добранька. Дайце-ка пагляджу. Empire Total War. Добра, зразумеў. Дзякуй вялікі. На Silksong адпраўляецца 10 000. Дзякуй вялікі.
Там ёсць невялічкі кулдаун на каманду топ. Ён літаральна секунд 5-10, каб проста не спамілі. Ну, тыпу, Twitch можа падзабаніць за тое, што гэта ж я адпраўляю тыпу ад свайго аккаунта, калі вот занадта шмат паведамленняў слаць, мяне можа сам Twitch аўтаматам забаніць на мае же, паведамленні аўтаматычныя, так што там невялічкі кулдаун ёсць. Вось, Empire Total War я прапусціў, я не гуляў. На Divinity Original Sin 2 адпраўляецца 5000. Дзякуй вялікі. Як усе спалохаліся. Ну, дзівіш падняўся. Усе паўзгадвалі, паглядзелі на колькі сваіх пунктаў і такія, трэба траціць. Трэба траціць усё. Усё, што ёсць. Так, добренька. Што я жадаю? Гэта цудоўнае паляпшэнне. Мне падабаецца. Але... я ж не разабраўся до конца. Давайте пакуль замест дадатковага лячэння, хуткага лячэння, заменім, забяром сабе вось гэты хуткі выпад. І у нас месца для аднаго яшчэ ёсць. Слава майстар цвікоў. Ну давайте устойліваць гэтае. Устойлівае цело. Майстар цвікоў будем. Якія ж вы душныя. Крикбанші моцная штука. Просто багата хто удзельнічаў у бойкі на канале Лепуса. Ну, у нас гэта кожны тыдзень. І тут як бы, ну, бойка можа быць, але гэта справа ў тым, што чым больш закідваюць пунктаў, тым складаней гэтую гульню перабіць. Правілы трошки адрозніваюцца. У Лепуса, у Рудзі адрозніваюцца. Вось, яны трошки свае універсальныя. Ну, то бок у кожнага сваё. Конкретно правила голосования. Так-то подоход 1 плюс-минус 1 той же. Это с павелічным цвіком. Я не упэўнены, што мне настолькі прям патрэбны доўгі цвік. Шчыра, я... На арэне нейкай я бы думаю, што так, а пры даследаванні... Может быть, на боссах варта браць доўгі цвік. Але зноў жа, мне падаецца, літаральна толькі пэўныя ворагі маюць рэальна розніцу таго, ці достанеш ты да яго ці не, і толькі насамрэч не ў гэтай сітуацыі, калі ты зверху наскокваеш і удараеш. Доўгі цвік можа быць карысным. О, блін. А чого у вас тут аж шмат? У вас жа менш было, не? У мяне няма чырвонай ксёнчкі. Ну так. Мне падаецца, самае простае для паразумення галасавання у Лепуса. Типу, яно адрозніваецца, і яно ў канцэпце сваім... Я ўжо насамрэч дэталі дакладна не памятаю, як канкрэтна пабудавана яно, але я памятаю, што па сутнасці Лепус сам абірае... Што я раблю? На халеру я гэта раблю. Давайте вернемся ў горад слёз. І адтуль да станцыі рагачоў. Так, не гэта рабіць. Мы сюды. У яго самае простае для паразумення для карыстача. То бок ёсць асабісты пункт на тое, каб дадаць. Ёсць асабісты пункт на тое, каб прагаласаваць за гульню. Ось. Гэта, мне падаецца, для паразумення трошки прасцей. Я просто не жадаю... З іншага боку, я мог бы... зарабіць спецыяльны пункт, але ён бы рабіў тое ж самае, просто для зручнасці, для відавочнасці, каб чалавек адразу бачыў, што гэта так працуе. Так, лавачка наперадзе. Не сюды. Падоўжыць цвік без рэгістрацыі смс. Так, але мне падаецца, не настолькі моцна. Я кажу, я яго браў яшчэ доўгі цвік, калі... У мяне не было ніякіх варыянтаў. Ну, тыпу, у мяне не толькі шмат нейкіх амулетаў было, і там білды рабіць амаль бессэнсоўна было. А чым далей я вось залажу, тым больш у мяне розных здольнасцяў. Я такі, вау, можна білды прям круціць пад свой геймплей. Потому што мне, па сутнасці, геймплей гэта біць цвіком. Я не той, каб фанат карыстацца заклёнамі, вось банші мне спадабалася. А дагэтуль была вось гэтая стральба толькі... і банша яшчэ слабая была. Я ёй не карыстаўся ўвогуле. І дальняя атака, я нешта не наткнёны ёй увогуле.
Так, у далекую вёску мы не отправляемся. Так, мы заховались тут, правильно? Давайте тут и покинем. И зараз поедем у далекую вёску. У тебе так само просто кидаю ўсё плюс шанец на рулетку. Так, ну у мяне больш патрэбна, мне падаецца, тлумачыць для уваходнага ўзроўня, але потым усё, калі зразумеў, то просто у мяне можна патлумачыць усё тым, што просто закідывай і пішы, каб назва супадала з тым, што ў спісе. І тады ў цябе будзе, па сутнасці, ты атрымаеш, што пажадаеш. Вось, таму што раней ці пазней няма такога, што ў мяне там знікае штосьці кудысьці. Ось, оно в гэтым сэнсе прасцей. Так, і адсюль мы наверх ніяк не трапім. Ну, у мяне зараз ёсць Вікмар, і дзякуючы яму я магу тэлепартнуцца назад. Оп, хоррор пайшоў. Опс, зачапіўся. Так, а гэта у нас... Не, гэта не шлях назад. Яна была на стріме, дзе ён распавядаў, як яна працуе, мне не спадабалася. Хто, я? Мне... Типу, як працуе правіла? Альбо ўрудзе. Калі што, ўрудзе я таксама не вельмі зразумеў, як правіла працуюць. Так, вось гэта будзе скарот наверх. Так? Так, гэта будзе скарот наверх. Так. Ты закидываешь баллы, пасля перамогі ў пераможца дзеліцца балы на палову, каб была ратацыя. У мяне ўсе балы здымаюцца. Пераможца губляе ўсе балы. Вось такі падыход. Калі гульня перамагла, то яна пускаецца ў самы-самы низ. То бок на яе патрэбна галасаваць, быццам бы яе ніколі не было. Таму ратацыя ёсць. Атрымліваецца, калі ты перамог, то табе нельга дапамагаць іншаму перамагчы, інакш ты сам сабе караеш. Я... Так, дапамагае. Так, чырвоная книжка як працуе. Гэта пра Лепуса. Угу. Я зразумеў, я трохі згубіў дыялог і параўнанне. Так, это мы вярнуліся назад. То бок, добра, мы зрабілі сабе скарот. Але я там бачыў стенку яшчэ, цікавую. Цікавую стеначку я бачыў. Давайте-ка паглядзім на гэту цікавую стеначку. Ой, не тое. Вось яна, цікавая стеначка, бачыце? І вось як туды да яе трапіць? Это пытанне. Давайте яшчэ падаследуем. Яна пада мною зараз. Мне патрэбна спусціцца па сутнасці ніжэй. Калі я спушчуся ніжэй... Вось тут, напрыклад. Я разаб'ю гэтую стенку. Ёсць. Але гэта мне дае амаль нічога. Ой, не тое, скарыстаў. Не тыя кнопкі. Не тыя кнопачкі. На Divinity Original Sin 2 отправляется 1000. Дякую, вялікі. Так, вораги. Мне цікава. Так, стаяць. Я сюды залез. Гэта, па сутнасці, шлях назад, так? Я ніякіх адхіленняў не бачыў.
Правильно? Стенка. Я шчыра трохи заблукаў. А, пачакай, блин, не тое. Так, тут мы стенку разбили. Пошукнуў. Твою мать. Ты ж пошукнуў гэтай пачвары. З гэтага самага, з унесённых прывідамі, карацей, хрэнацень. Пагатуха. Заходзьце, заходзьце, не саромейцеся. Тут крыху бруднавата, але не я. Я сябра ўсім і рада дапамагчы такім смелым вандроўнікам, як ты. Шукаеш веды? З гэтым дапамагу, канешне. О, канешне. Хі-хі. Вёска наверсе — дом для сумнай істоты. Яе жыццё прысвечана трагічнаму гандлю. Шматка гэта каштавала ёй і яе народу. Але, спадзяюся, яна не шкадуе, што зрабіла гэта. А, так, ведаю, ведаю. Табе цікава, жадаеш даведацца больш. Ну, прабач. Я бы хацела табе распавесці гэтую гісторыю, але я проста... Прабач, я не ела ўжо некаторы час і... І, обродкі, я галодная. На табе. Эй, хранатенька. Усё, мы паразмаўлялі? Больш ты не вернешься? Блин. Я упусціў момант, можа быць 1100 отправляецца на Divinity Original Sin 2. Я бачыў 1000, але я не ўпэўнены, што гэта тая 1000, пра якую я казаў. Так, добра, гэтая хрэнька спрабавала нас з'есці. Блин, не заўважыў. Нечаканыя мелкія пачваркі. Да ё-моё. Адчапіся. Так. Ух. Добра, і гэта павядзе нас наверх. І яшчэ ў нас тады одно неправеранае месца застаецца. І можна будзе пайсці да боса. Таму што па сутнасці, мне падаецца, я ўжо ўсё праверыў. Ну, такое, тыпу, асноўнае не хардкорнае месца. Месца я паспрабаваў ужо. Таму што я бачыў пакуль толькі астатнія з кантэнта, я бачыў выпрабаванні розныя, тыпу, там, данесці кветачку, напрыклад. Вось такое. Я до крутых 40 000 дакінуў. Дзякуй вялікі. Так. Вось тут гэтая мясцовасць трошки... Блин, я ў ёй буду губляцца. Ой. Зразумеў, я там не быў. О, божухна. Шипы цікавыя тут, конечно. Опа. А вось гэта цікава. Так, ёсць шлях наверх. Ну, давайте даследовать тады. Прям пакуль не збярэм усе гэтыя штукі, лакацыю не прайшлі па сутнасці. Так, это вядзе неяк уніз. Тут мы былі. Да блин. О, амаль забілі нас. Неяк мы дагэтуль іх вельмі проста забівалі, а зараз у мяне праблемы чамусьці. Так. Давай, бойся мяне. Цудоўна. Оп. Там наверсе ёсць яшчэ што падабраць, нам трэба вярнуцца наверх. Ай. Вось тут было бы файна, канешне, узяць сабе кроў вулья. Просто таму што яна рэгенеруе нам пункт 1. І гэта насамрэч даволі шмат. Так, вось тут ёсць. А боже, хто?
Давай, хоть сюда. На открытую поверхню. Есть. Я уже просто тупик. Опа, секретное место. Что у нас тут? Логово ткачоу. Знову босс буде, ні? Душа? Херра. Альбо херра. Я не ведаю. А можна лавочку, каля ласка, ні? Ткачі. Знову яно нагадує гэтую самую Хорнет. Такие ж самые, ну, у Хорнет же там ниточки, яе основная зброя. Одна з основных зброй. Опа. Спел ткачоу. Что это такое? Шаўковы амулет, унутры якога грае песня развітання, пакінуты ткачамі, якія сышлі з Халлоу-Неста да свайго старого дому. Выклікае ткачыкаў, каб даць адзінокаму ўладару некаторае таварыства і абарону. Ладно. Ну, я благо, в принципе. А, там шипы. Зразумеў. За размаху на іх наляцеў. Оп. І тухлая яйка. І больш не халеры. Ну ладно. Опа. Чакайце, адзін ажыў. Ён збег. Што у вас тут адбываецца-то, ё-моё? А, блин, я з дрэвам прадзяўбаўся. Я ж сышоў з лакацыі, але мне было так цікава, што я забыўся пра гэта. Так, дрэва знайсці. Па новай шукаем яго. Вось оно. Усе яны знізу, добра. Дарэчы, што цудоўна, я бачыў зараз, куды паляцелі гэтыя кропкі. Яны ўсе ўнізе. Можна спакойна ўніз спускацца. Я сачыў там за зямлёю, каб нас мы не праваліліся нахрен. Оп. Закрытачка. Вось яна дзе. Так, я віншую Tavern Keeper. У яе мы будем гуляць. О, это чел. Давай. У Tavern Keeper мы будем гуляць у чацвер. Яна перамагла у нас у рулетцы. Оп. Мне падаецца, мы столькі ўжо дужай так назбіралі. Нам дакладна павінны даць какую-нибудь узнагароду. Так, нам трохи высоковато туды. Альбо я дацягнуўся. Не? Не дацягваюся. Крыху зусім. Прыйдзецца залезці наверх зноў. Так, паучочки ёсць. Трэба больш душ. Добра. Дамовіліся. Насамрэч, гэтыя штукі дапамагаюць праверыць, ці дзе быў, а дзе не быў яшчэ. Оп. Потому что я реально я губляюся ўжо тут настолькі гэтае месца. Яно даволі вялікае, але ў той жа момант простае. Ну ўсё, падаецца, я глядзеў усё. І ў нас ёсць выхад толькі направо ўніз.
Яго мы і пойдзем праверым. Так. І тая лакацыя, па сутнасці, вось эта лакацыя не мае ніякіх там нешта надзвычайнага такога. Оп! Цудоўна я залез. Там шипы просто былі. Трэба больш душ. Я разумею. Ой. Тыц. Да, ё-моё. Отчепися. Что я хотел? Я хотел проверить. Глядзіце. Гледзячы на мапу. Я вось тут. Я магу яшчэ праверыць вось гэтую кропку. Вось тут. І мне вось тут яшчэ не закрыты гештальт. Калі мы гэта скончым, відавочных месц, куды пайсці на мапе, у нас больш не застаецца. Літаральна ўся мапа з такіх вось месц, куды можна пралезці, няма незакрытых кропачак. Яны прям усе скончаныя будуць. Ну, акрамя вось гэтага месца каля боса, вось тут. І яшчэ аднаго месца каля боса. Вось тут гэтая вежа, хутчэй, ўсё наверх, у горад. Прыкладна такое. Так што гэта, па сутнасці, у нас эндгейм потым. Ну як, мы пакрыху ўжо пачынаем пераходзіць у іншую фазу гульні. Пачынаем забіваць тады босаў. Так. Пум-пум-пум. Данкечел. Я бы жадаў сабе атрымаць бледную руду, яшчэ одну. І мне казалі, по-моему, чат вы мне казалі, што бледную руду можна атрымаць ад гэтых самых. Ад вусеняў, калі іх усіх сабраць. Я просто не думаю, што я прям усіх іх збяру, але ўзнагароды... О, блин. Узнагароды варта забіраць, конечно, у вусеняў. Так, я пропустил. Это не сюды, мне налево патрэбна. Ось, просто яшчэ одна бледная руда, і мы можам палепшыць цвік да апошняга ўзроўню, атрымліваецца. Ой, крыху не даскокнуў. А дзе тая павітуха? Вось яна паспрабавала нас есці, я просто адбег ад яе, як толькі... Ну, я чытаў, што яна кажа, і я адразу адбег ад яе. Пасля гэтага яна схавалася. І ўсё, і канец, я не веду, дзе яна. Давайте. Вы тут у нас Dead Space робите. Давайте. Бачите? Это труп уже. Мертвого жука. Так. Вось мы наверх крыху выбраліся, і тут 10... Калі будзем трымацца левага боку, то 10 тут будзе скок налево. А, блин, памры ўжо. Так. Пум-пум-пум. Вось гэтае месца недаследавана. Чтоб то не было. Давайте я сюда цвик свой поставлю. Ой. Нехай будет портал. Ваяр Мары тут только. Яшчэ шлях наверх. Нейкі. Давайте Ваяр Мар. Потому что у меня все равно есть телепорт сюда. Или что? Ох, товарищ Ваяр, тут унизе. Я думал, что мне одному хапило смелости и эмоций, как выжить в этой брыдкой всеми позабытой яме. Что мне одному, я подается слово одному пропустил. Я думал, что мне одному хапило смелости. Я Гальен, найближайший Ваяр Халлоунеста. Я пришел в это жудасное место, как выпробовать свои эмоции. Он не ведает, что он мертвый. Без сомнева, ты хочешь проверить свои силы, а? Так, ты и я з рэдкай пародай, зусім не падобная таму, хто загінуў да нас. Баюся, гэта свет не для слабых. Тады позмагаемся, выпробуем нашу эмоцию веселой бойцы. Давайте. Это что за холера? Ага. Але ж ты помер, чел. Хер ты тут робишь выгляд, что ты живы. Так, неприемно трошки.
Ага, зразумеў. А есть тут место, где я могу... Не, нема места, где я могу беспечно гэта рабіць. І ўсё, зразумеў. Будем под яго билд рабіць, альбо так заб'ем. Я думаю, так заб'ем. Так, у іншы бок. Телепортуемся. Калі пераможаш калекцыянера, тады будзе прасцей шукаць вусеняў. Окей. А давайте проверим гэтую... Тут яшчэ дзесьці можна пахадзіць. Тут, падаецца, по мапе выглядае, што месца просто само на сябе зацыклена. Я, па сутнасці, тут зверху зайду. Яшчэ одно месца такое, дзе можна блакітныя штукі забраць. Вось яны 3. Чисто для эксперимента. Зараз, калі мне ёсць яны, дайце каб спрабуем. Телепорт. Мне цікава, ці гэтыя блакітныя, застаюцца дадатковае здароўе пры тэлепартацыі. Застаюцца. Это важно. Это важно, потому что там есть месца, дзе гэта можна скарыстацца. У яго ёсць мапа з імі. Ну, вось цудоўна, карацей. Я, можа быць, да калекцыянера пайду. Карацей, план тады такі. Зараз закрываем гэтае апошняе месца. Я іду... Атрымаю ўзнагароды да вусеняў. Опс. Опс. Да блин. Да ё-моё. Да ё-моё, я просто збіраюся яго зараз задзяўбаць просто вялікай колькасцю пашкоджанняў. Да ё-моё. Давай. Ёсць. Я просто яго задзяўбаў хуткімі атакамі і доўгім ціком. Я забіў абсалютна любую тактыку, я просто яго задзяўбаў сваёй сілай. Дарэчы, што цікава, я бы не перамог, калі б мне не было бы зараз дадатковых здароўя, якое я сабраў. Цікавы факт. Я бы зараз помер просто. Мне б не хапіла бы здароўя. Неверагодна, мяне ўрэшце перамаглі. Вось як адчуваецца паражэнне. Чел, я тебе просто затыркаў нас. Я не только б змагаўся з табой. Але я ўсё яшчэ моцны, так? Калі бачыш нашага караля, нагадай яму аб маёй доблесці. Так, ён жа адправіў цябе сюды, каб выпрабаваць мяне, так? Я ведаў, што ён не пазабудзецца аб смелым гальёне. Так, я гатовы. Гальёне, я не ўпэўнены. Я гатовы далучыцца да цябе. Браты, ты і я. Давай жа пакінем гэтае месца. Разам. Оп. Яшчэ 200 душ. Няблага. Рэшткі загінулага ваяра. І ўжо там няма мары. Ёсць. Застаецца. Застаецца. Тады нам... банши? А што банши? Давайте ўправа ўніз да лаўкі, і там мы пойдзем да тупіка нашага. Неправеранага яшчэ. А што наконт банши, пра якую банши гаворка? У сэнсе атака банши, яна занадта доўга кастуецца. Для таго, што я зараз зрабіў, гэта не варыянт. Я просто реально абсурдную штуку рабіў. Так. Яшчэ ніжэй. Блин, пакуль вяртаў чатку, атакавалі мяне. Ды, адчапіся. Я можна было бы крыкам банши біць. Ну, можна, але я думаю, што гэта был бы файны варыянт, калі бы я асцярожна гуляў. То бок я зараз літаральна просто праверыў, наколькі я магу ачмурэць і біць просто бясконца яго цвіком. Нават атрымліваючы пашкоджанні, нават, поўнасцю, карацей, ігнаруючы тактыку, просто таму, што, можа быць, мне маёй эмоцыі, хуткасці цвіка, мне хопіць на тое, каб нанесці яму столькі пашкоджанняў для таго, як ён заб'е мяне. І так і атрымалася.
Плюс яшчэ ўстойлівае цела, дзякуючы якому мяне не адштурхоўвае, просто працягваю бегчы, я тыпу вось так вось раблю. І ўсё, я працягваю рабіць, што раблю, мне нішто не спыняе. Просто машина для наразання. Так. Амаль прыйшлі. А, ну вось. Мы тут ужо. Поўнасцю вяртаем сабе душы. Адпачываем. Ну, затыкаў. Так, там... Нават не вучыў, дзе... Просто калі бы было бы складана, я бы сядзеў і такі, дзе стаць, якія паттерны карыстаць. Типу, у яго даволі відавочна, куды лятае яго сякера, можна было бы замарочыцца. Але... Быў просты варыянт, і я простым варыянтам скарыстаўся. 0 стратэгіі, больш атак цвіком. Вось прыкладна так я дзейнічаў. Ага, тут брама, і гэта тое, што мяне спыніла, так? А ўнізе? А чаму ўнізе намалявана? Я ж бачу, што там праход ёсць. Не? Ладно. Вельмі дзіўна. На мапе ёсць праход. Канешне, гэтая хрень, тое, што у мяне зараз ёсць айфрейм, на тое, каб праскочыць скрозь ворага, гэта нешта жорсткае. Ага, мне патрэбна было трошки адступіць, не паспявае перазараджацца. Машына для наразання ў немца такая ёсць. Я не буду гэтае слово нямецкае чытаць, яно складанае. 28 удараў ціком ты дзейнічаю, напэўна. Так, это я. Что ты? Вострая тень. Вострый тень. Ідзе ён. Это ж амулет, правильно? А, вось он. Захоўвае забаронены заклён, які трансфармуе тені ў смяротную зброю. Смяртельную. Яна не смяротная. Карыстаючыся рыўком тені, цела ўладара навастраецца і шкодзіць ворагаў на шляху. Таксама неблагая штука. Таму што вось гэты рывок зараз, ну вось які я раблю, ён таксама шкодзіць ворагу, калі скрозь ворага прайсці. Калі яно наносіць столькі ж пашкоджанняў, колькі мой цвік, то гэта вельмі няблага. Таму што калі ўхіленне становіцца пашкоджаннем, гэта прям змяняе трошкі стратэгію. Таму што некаторых ворагаў прасцей праскокваць наскрозь. Ну, прям прасцей проста рывок скрозь ворага зрабіць, чым нешта рабіць. Такім чынам яму нашкодзіць, гэта толькі цуд, таму што ты дадатковыя яшчэ ўдары цвіком, які ты не робіш, пакуль стаіш на зямлі там альбо ў паветры. Так, чат. Я віншую нас. Усе відавочныя месцы, куды можна было пайсці, закрыты. Усё. Гэта астатняе ўсё схаванае месцы засталіся. Абсалютна ўсё схаванае дзесьці ў невядомых штуках, у якіх трэба яшчэ клупацца, разбірацца. Ну, альбо паходы да босаў. Вось да гэтых асноўных, але я іх не ўлічваю. Давайте зараз вежу кахання і вось гэтага чэла калекцыянера заб'ем, таму што раз ён дае такія нам здольнасці, як... Дарэчы, куды я тэлепартнуся, калі тэлепартнуся? Блін, я перанёс цвікмар далёка, так? А дзе бліжэйшы рагач ад мяне? Вось тут падаецца. Давайте на трамвае прокатимся направо. На Dark Detective отправляется 2500, дяку велике.
Трамвайчик. Каціся сюди. Ж. І яшчэ 2500. Дякую вялікі. Так, мы проезжаем один прыпынак і спускаемся зараз уніз. Мы зараз, наш план пайсці ў вежу кахання, перамагчы калекцыянера. З калекцыянерам мы адразу адпраўляемся і б'ем, ну, мы пойдзем сабе ўзнагароду вусеняў забіраць, і можа быць нейкіх простых вусеняў, якіх можна забраць, мы па дарозе забяром. Вось, можа быць нейкія відавочныя ёсць. Ой. Дзякую вялікі гульне, што ёсць такая штука, як мапа вусеняў. Типу, не абавязкова не ісці. Мне гэта падабаецца. Гэта прям круто. Ведаеце, ёсць такі момант проста ў любой гульне, калі ты, напрыклад, прайшоў асноўны... Блін, я не уважаю гэтых чорна-белых на чорна-белым. Ёсць такі момант у гульне, калі вы, па сутнасці, зрабілі ўвесь асноўны контент, і вы пачынаеце страдаць хернёй. Як бы, вы там коллектаблсы розныя збіраеце, вось гэта вы ўсё, шукаеце нейкія штукі. І альбо коллектаблсы павінны быць простыя, альбо калі іх так вось шмат, то лепей дадаць яшчэ дадатковага боса, якога трэба перамагчы. Ты ўсё яшчэ не прабіваешся, не? Не. Лепей якога дадатковага боса з узнагароды дадаць. Вось гэта прям мне зараз як ідэя, такі думаю, блин, гэта круто. Вось, каб атрымаць мапу вось гэтых коллектаблсаў. То бок, па сутнасці, гэта ўсё роўна ты займаешся тым, што ўжо робіш лейтгейм контент, не абавязковы. Вось, але калі чалавек гэта зрабіў раней, то чаму бы яму не даць магчымасць скарыстацца, правильно? Так, нам патрэбны вакзал караля, по-моему. А, не, пачакайце-ка. Так, вакзал караля нам патрэбны. Давайте тут. Мы поставим спецыяльна каля калекцыянера. А, дарэчы, раз уж мы так ідзем, то мы можам, у прынцыпе, адразу сабе билд зрабіць. Давайте. Гэты чэл дакладна патрабуе хуткага лячэння, таму што ён проста вельмі надакучлівы. Доўгі цвік не вельмі патрэбная штука тут. Таму мы заменім вось так і хуткае лячэнне сабе возьмем. Яшчэ варыянт калекцыянера, гэта шчыт, насамрэч. Але наконт гэтага я не ўпэўнены. А, дарэчы, што гэта за спеў тут качоў такі? Давайте яго пранем. А яны не знікаюць, яны заўсёды будуць, так? Давайте праверым іх сілу. Ну, на ком-небудзь. Любы вораг? Вось ты, напрыклад. Так, там той чел сам себе заб'е хутчэй. На бойках з босом, я думаю, неблага. Пытанне толькі пашкоджанняў. Слабей, чым мой цвік. Давайте яшчэ знойдзем якога-небудзь чела. Гэта было прыкладна 6 удараў. Прыкладна. Можна знайсці такога ж? Вось закладна такога ж. Параўнаем проста з моцу майго цвіка. Так, не той. Просто гэта пасіўнае пашкоджанне, якое мне не патрэбна, з якім мне не патрэбна нічога рабіць. Вось у чым кайфовасць. Я не бачу. Плюс, калі іх настакоўваецца, у босс-батле вы на адной арэнцы сядзіце і нічога не змяняецца ніколі. А дзе? Вось, давайте на гэтых праверым. А, не, мне ж патрэбна было самому паспрабаваць. Так, я яшчэ заўважыў, што калі шмат ворагаў, яны наносяць пашкоджанне толькі першаму, якога ударылі. Не, я думаю, я значна мацней. Не, гэта будзе вельмі такая слабенькая дапамога. Таму што, о, вось зараз магу праверыць. 2 удара маіх, і там 10-6-7 вось гэтых мелкіх. Так, па сутнасці, яны 10 палова, 1/3 ад маёй атакі.
Цікава, не, можа быць яшчэ ўсё яшчэ даволі дастаткова карысна. Просто калі я збіраюся забіць ворага як мага хутчэй, а не пазбягаць бойкі з ім, то гэта будзе хрень. Ну, не тое. Я думаю, што на калекцыянера... Блин, а можа на яго хуткі цвік усё ж такі тое, што патрэбна? Давайте хуткі выпад мы прыбяром, мы возьмем доўгі цвік усё ж такі. Так. А не, вось, замест доўгага цвіка мы возьмем хуткае лячэнне, яно нам дакладна спатрэбіцца. Вось так, і штосьці на адну яшчэ. Вось такую камбінацыю зробім. Я думаю, яшчэ той момант, калі герб абаронцы можа быць карысным. Можа быць, мы знойдзем прымяненне для яго. Давайте герб абаронцы. Вось такі білд будзе. На калекцыянера паспрабуем яго. Можа быць поўнай лухтой, але чаму бы не. Калі што мы здзяўбаем... Заўсёды працуе наша дэфолтная тактыка здзяўбаць цвіком. Здзяўбаць цвіком гэта на ўсе пакаленні, карацей, справа. Яно заўсёды працуе. Што я зараз зрабіў, гэта па сутнасці сэнс білда ў тым, каб не напрямую змагацца. То бок я магу пазбягаць ворага і даць рады. Паставім партал, каб не патрэбна было бегаць кожны раз. Хутенька забіраем душу і зноў прыбягаем наверх. О, яны пачынаюць шкодзіць нават да пачаткі бойкі. Гэта файна. Упс. Ён даволі хутка скоча. Я магу не паспяваць з таймінгам, але гэты білд дазваляе мне проста рабіць штуку. Блин, мелкі прыляцеў. І хуткае лячэнне дазволіць мне... У мяне не такія вялікія зазоры тут, калі я магу штосьці рабіць. Таму у мяне ёсць спакойны момант палячыцца дадаткова. Мне і патрэбна так дакладна тайміць усё. Спрашчае задачу. Я могу яго пазбягаць, я могу палячыцца спакойна. Давай, калекцыянер. Блин. Давайте крик-панчы. Таго зверху даб'ем. Адзінае, што ўсё гэта стварае трошкі бруду на экране, такое, ну, забруджана візуальна. Давай, иди сюда. Ой, зверх на мяне приземлілася. Да ё-моё, на мяне прям. О, я не заўважаю. З-за таго, што шмат мелкага, я гэта перашкаджаю ўжо. Да ё-моё. Рывок прям на ворага раблю. Візуальны бруд просто вось літаральна на экране. Так. Давай, калекцыянер, памірай. Зноў не заўважу мелкага, просто за сваіх жа. Бачыце, я насамрэч не той, каб шмат атакаваў яго. Ну што, калекцыянеры, ты што накалекцыяніраваў? Я вось мелкіх прыдуркаў.
Ну ладно, мне придется, мне потрібно цілком його ударити. А ні, ось глядите, дали ради, самі. Ты можешь перегрузить свои амулеты, не ведаю, як правильно сказать. Я не ведаю ничего про что ты кажешь. Опа. Вусень раз. Вусень два. Не халеру яго вусеняў. Мапа коллекционера. Каб бачыць мапу дадзенай мясцовасці, показывается месцазнаходжанне зняволеных гусенічак. Вусені, е. Так, добра, глядзім на мапу. Дзе мы прапушчаныя вусені у нас? А вось тут ёсць прапушчаны вусень. Давайте зараз за ўзнагародамі сходзім, мы ўжо штосьці, я думаю, атрымаем. Так. У караеўскіх сцёках адзін прапушчаны бачу. Шчыра, я думаў, я пабачу больш. Крыштальны курган. Там ёсць. У самым пачатку прапушчаны вусень, але я не здзіўлены, я там мог просто здольнасцю сваёй забыць скарыстацца, зялёны шлях таксама не здзіўлены. 2. Астатняе... А, ну вось тут, дарэчы, я тут недалёка быў, але прапусціў вусеня. А іх не так шмат засталося. Я думаў, іх прям шмат будзе, я прям заўважу, але... Ну, збольшага так. Прыкладна, адзін на лакацыю прапушчаны. Ну, такую крупную локацию. Типа, увесь криштальный пик и одну пропустил. Ты можешь силой запхать больше амулетов, чым дозволяют слоты. Цікава, як гэта зрабіць. Там яшчэ ёсць один амулет, які дае табе саюзніка, калі я не памятаю дзе ён. Ну, я думаю, што калі гульню прайшоў, усе гэтыя амулеты, ці ты іх знайшоў, і як гэта, у якім парадку праходзіць, ты, па сутнасці, не памятаеш. Табе патрэбна па новай гэта здагадвацца, як гэта адбывалася. Ось, дапамагае, калі у цябе ты стрымы вядзеш, і у цябе запісы ўсяго ёсць. Вось тады, конечно, зручна. Ты можаш пераглядзець просто, дзе ты што збіраў. Таму што калі гэта тваё жа, то табе прасцей узгадаць, у якім парадку ты гэта атрымаў. Нават знайсці месца. Ну, альбо заўсёды ёсць Google, насамрэч. Таксама рашэнне. Так, трэба да станцыі рагача, то бок шлях назад зараз. Ідзем на станцыю рагача і збегаем, атрымаем узнагароду за вусенічкаў. Вусені у нас шчаслівыя зараз, выратаваныя. Так, не тоем. Сюды. Ну, карацей, я вельмі файны. Я сабраў вельмі лянівы білд супроць гэтага калекцыянера. Там, па сутнасці, бегай ды лячыся і бей, калі ў цябе ёсць настрой. Вось ты прыкладна такое. Максімальна сабе складанасць знізіў. Забытае скрыжаванне, по-моему, самае бліжэйшае. А, не забытае скрыжаванне. Будмут будзе бліжэй. Чакайце, там нехта быў? Не, падалося. І трэба збілд назад змяніць, а то я з лухтой гэтай невядома, на што я разлічваю. А яшчэ некаторыя амулеты працуюць у сінергіі. Тыпу... У сэнсе сінергіі. Тыпу... О, вы глядзіце, я прысеў, і гэтыя павучкі прыселі. Якія мае вызваныя, выкліканыя. Прыгажосць. Так, ладно, здымаю павучкоў. Хуткае лячэнне нам таксама не спатрэбіцца, герб абаронцы таксама не спатрэбіцца. Вяртаем сабе хуткі выпад. Доўгі цвік. І на адну яшчэ. Што у нас на адну ўлазіць? Не самрэч не тое, каб шмат. Давайте устойлівае цела гэтае пакінем. А ў сінергіі ў сэнсе, што тыпу доўгі цвік плюс пашкоджанні, ты атрымліваеш сабе доўгі цвік з пашкоджаннямі, ну гэта ж тыпу, ну... Я проста першае, што мне прыходзіць у галаву, я такі, я не бачу сінергіі паміж гэтым. Купі крохкі амулеты проста для калекцыі. Ага, дарэчы, неблагая ідэя, можа быць. А то ў мяне сабралося ўжо.
іх ефект узмацняецца альбо змяняецца. Ну, ведаць бы проста прыклад, якія. Я думаю, я ўжо пераходжу ў лейтгейм, таму я думаю, зараз ужо частка даследавання скончваецца, і тут ужо можна трошки мне спадзярыць некаторыя штукі. Так, ну больш геа. Зараз пойдзем крохкі амулеты просто забяром, просто таму што. Бледная руда. Мы атрымалі бледную руду. Чат, гэта не вучэбная трывога. Бледная руда значыць, што мы зараз можам цик да максімуму палепшыць. Добра, глядзіце. Вусенічак не хапае. А, ну мы зараз нават на мапе можам паглядзець не хапаючых вусенічак. Візуальна не патрэбна глядзець кожны раз. Але па маім падліку прыкладна 5-6 насамрэч не сабраная там на фоне. Ун плюс панцыр Бальдера. Добра, я пагляджу. Дайце пагляджу, дзе мне тут. Ачапіся. Я мапу глядзеў. Не ты цікава. Што там? Ладно. Майстар амулетаў у самы низ, насамрэч. Вось просто вертыкальна ўніз ісці. Так, не заўважу. Вось так. Мне падаецца, альбо гэтая псута па краху забіраецца ўсё далей. Мне падаецца, яна тут ніжэй не была ўжо. Мне реально падаецца, што псута... А, не, пачакайце-ка, гэты выбуховы быў тут. Усё. Вонь плюс споры. Споры? Я что пропустил? Почекайте-ка. А что? А чему мне показывает на мапе, что сюда можно... А, не, это слева вниз кудись можно. Я неправильно зразумел. Некое адчуванне лухты, что меня подманули здесь. Чекайте, что это за место и чему оно такое дивное? Ладно. Ну ладно, может и не. Так, грибные пустки. Мы у самом версии, можно зараз униз скакать. Так, так. Идем. Не то. Вось ты, посядем. Давай крохкі амулеты. Просто набыть, нехай будуть. Для колекції. Я таксама сабе праспойлерыў, як яны... А, не, мы з вами... Гэта мы з вами абмяркоўвалі. Типа, калі яны ламаюцца, яны не знікаюць, я іх магу потым просто адрамантаваць у яго. Вось. У прынцыпе, я бы, можа, браў бы гэтыя. Шлях сюды просто далёкі. Таму я думаю, што вось тое, што вы казалі, тое, што ён у марах не ламаецца. Блин. Вось гэта можа быць моцнай штукай. Дарэчы, мне яшчэ адзначаны некаторыя месцы, якія там агледзець узнагароды, якія сам сабе адзначыў. Можна было бы яшчэ іх закрыць поўнасцю. Споры, грыбны такія. А як яны споравы грыб? Вось гэты споравы грыб, так? Які пры лячэнні з'яўляецца яшчэ у нас дадаткова. Дарэчы, паглядзеўшы на амулеты, я магу сказаць, што у нас большасць амулетаў закрыта. У нас засталося прям мало их. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 амулетов усяго засталося. Так, мы зараз пойдем до каваля. До речі, до яго прасцей за ўсё прыйсці просто на своих двоих. Ось сюды. Почекайте-ка, мне там цікаво. Не? Нельга. Мы праз галоўны ўваход у горад трапим, так? Так, все правильно. Один амулет за ўсіх вузенняў атрымаеш яшчэ. Зразумеў.
Так, гэта заблакаванае месца. Это ўвогуле ўвесь горад гэта будзе. Так. Для тых, хто трохі згубіўся, мы не так даўно былі на станцыі караля. Пачакайце-ка. Гэтае месца я... Мы памятаем старца. А чаму мары паказаныя? Мы ўжо перамагалі яго тут? Атрымліваецца так. Так, іпэты таксама мяняюцца з некаторымі сінергіямі, але гэта трэба гугліць. Добра, зразумеў. Ну, мне падабаецца эксперыментаваць... Скажам так, у мяне заўсёды ёсць стратэгія задзяўбаць сваяком. Тыпу, стратэгія, у якой проста стаць лепей настолькі, што гэта забойства ворага становіцца, ну, тыпу, проста крута карыстацца сваяком і пераадолець. Гэта заўсёды працуючы варыянт, але калі я магу сабе спрасціць жыццё, чаму бы не спрашчаць, правильно? В принципе, я не ведаю, навошта я гэта раблю. Скарот сабе мог бы адчыніць. Ну і ладно. Ён просто не вельмі актуальны, таму што я ўжо тут вельмі хуценькі ў нас. Блин, ну выбухнуў. Ой, зноў жа, ведаючы, гэта таксама весела, таму што сядзіш сабе, калпаешся з білдамі, шукаеш, што табе зручней, і плюс наверх яшчэ, што больш эфектыўна супраць гэтага канкрэтнага босса. Я ж адкрыў тут усё гэта, так? Я ў папярэдні раз там проста прыйшоў з іншага боку ўвогуле да гэтай сцяны. Пачакайце-ка, яно закрылася. Адчыняйся сёння, не? Яна аднаразовая была? Альбо я праз верх зараз магу залезці. Ну, атрымліваецца, што так. Я зараз не магу гэта прайсці. Яна адзін раз адкрылася, і ўсё, і да свідос. Мне патрэбна тады ўсё ж такі... Блін, і гэта мне нармальна так тупаць тады. Што за лухта? Ладно. Тады да каваля не так хутка будзе. Трэба знайсці... Да станцыі Рагачоў. Як мне... О, дарэчы, цікавае месца ў вусеня, вось тут. Незразумела, з якога боку да яго падыходзіць. Мне бліжэйшая гэта станцыя каралеў. Вось так і вось так да Рагача. Вось гэта яшчэ, я не памятаю ўжо, што гэта такое. Гэта банкір, які знік. Давайте карацей да станцыі каралевы і падайдзем паглядзем, ці ёсць гэты самы. Ці вярнуўся банкір. Дзе мае грошыкі? Можа, у яго проста перапынак на абед быў? Ну, я ж не ведаю. Ён жа не збег з маімі грашыма, не? Ну, не можа быць такога. Я разумею, што можа. Мне падаецца, у гэтым як бы і прыкалдэс. Ты просто так аддаў нейкаму чэлу, невядома дзе грошы, і ён сказаў, што «О, я табе захаваю іх». Не клапаціся. Галоўнае, не клапаціся. Сюды? Так, сюды. Банкір у іншым месцы? Ну, я зараз не ведаю, дзе ён, дарэчы. Пасля таго, як ён знік, я нават не уяўляю, куды ён збег. Зараз хутенька. Я просто праверу месца. Просто праверу. Можа, мне нейкая падказка будзе, куды ён збег. Я просто такі, якога хрена, я там за грашыма прыйшоў здымаць. А ён такі, мяне няма, у мяне абед. Ну і вось, і нататак ніякіх няма нічога. Угу. Можна паразважаць, куды б ты збег у гэтым свеце. Куды б я збег? Я б у горад збег.
Ну, типу, горад слёз, але ён там, я б прыйшоў туды, калі не ведаў бы, што там адбываецца ў горадзе. Я правильно здагадаўся, не? А просты ключ я знайшоў. Я знайшоў адзін просты ключ, але не знайшоў другога простага ключа. Адным простым ключом я адчыніў штуку, а другога не ведаю, дзе ён. Это мы уже все бачили. Так. Завитывай, коли пождаешь. Поспробуй скок вверх. Тут, альбо у банкира. Вау. Печатка Hollow Nest. Ладно. А, почекайте-ка. Я могу поразмовлять з коли она зверху. Смачно. Ладно. Блин, я пропустил. Просто цудовно. Не пропустил. Знову ж, у мяне столькі гэтага є накапілася ўжо, я не ведаю, куды яго падзець. Так. Цвік палепшыць і да майстра гэтых самых амулетаў схадзіць. Мне патрэбна да... А дзе мне самае бліжэйшае месца? Насамрэч, блин, я быў так блізка, а? Я мог бы спусціцца вось тут тэарэтычна і прайсці вось гэтым месцам праз токі і выбрацца вось тут. Тут не паказваецца, але тут насамрэч выхад ёсць. Ой, я дурны, мог бы скарот сабе зрабіць. Замест таго, каб ісці зараз і прыдумваць нешта новае. Давайте да горада слёз тады. Вось сюды вось прям тэлепартуемся, мы даўно сюды не заходзілі. Гарадскія скалды, гэта яно? Падаецца яно. Я, по-моему, там дзесьці праход яшчэ нейкі не адчыніў у горадзе. Але я горад, мне падаецца, тупо за боса не даследаваў до конца. Ну, які галоўны прям, таму што там у вежу можна падняцца. Так, я тут і ўніз. Это мы уже все зрабілі. О, мне цікавая думка з'явілася. Мне нешта Фрэя заліпала ў комп. Яна літаральна глядзіць на яго, просто сядзіць каля яго і глядзіць. І чуе мяне, я прям бачу, як вушы разгарнуліся, як толькі я імя назваў. Сядзіць, тупіць. Не, подобаўся. Так. Дзе мне тут? Вось сюды ўніз, правильно? Знойдзеш банкіра, каб даць яму яшчэ грошай. Вы мяне раскалолі. Насамрэч, у гэтым быў план. Яшчэ збіраўся банкіру яшчэ даць, карацей, грошай. Але пасля таго, як мы патрацімся. Слухайце, я тут скарот павінен быў адчыніць, так? Які я як бы не мог адчыніць, таму што мне нейкай, по-моему, здольнасці не хапала, альбо што? Так, вось оно. Вось оно. І я з-за таго, што не разбіў яго, я не мог залезці ўверх. Усё. Просто таму, што я здольнасць удара ўніз вельмі позна адчыніў. Я ўжо быў тут некалькі разоў, я мог бы сабе скарот зрабіць. Ну і добра, хоць зараз вырашылі. Ой. Ахоўніка чапіся. Ідем далей. Дзе мы тут? Пум-пум-пум. Униз. Я просто лычом усё танкую.
А вот не спробую хиляться. Великие брамы опечатаны, никто не выйдет, никто не выйдет. Ой, тут нельзя так робить. Будем памятать про брамы. Але з іншого боку я тут хаджу ўжо просто як сабе дадому. Не глядзіш на іх вялікія брамы і забароны ўвахода і выхада. Так, униз. Яшчэ ніжэй. Сюда. Нам застанецца тады толькі чэл з амулетамі яшчэ да яго наведацца. Оп. Коваль, коваль. Пасля каваля, я кажу, чэл з амулетамі, таму што мне падаецца, мы яшчэ адзін слот амулетаў можам набыць зараз. Калі я не набыў ужо ўсё, што можна было ў яго, бо я не памятаю просто. Вітанкі. Ты вярнуўся. Бачу, у тебя есть бледная руда. Выдатна гэта, рэдкі метал. Дай мне руду і трохі за мою працу, я перапую твой цвік, каб узмацніць яго. 4 ты... О, у мяне ўсё геаса ідзе на гэта. Даць 3 кавалка бледнай руды е, каб узмацніць цвік. Не просто так я накапліваў гэта. Блин, а я добра, што я банкіра не знайшоў раней. Таму што калі б я зараз знайшоў банкіра, мінус бы грошы, і мы зноў бы накаплівалі бы. Добра, гэта максімальны цвік. Ну, павінен быць. Я не думаю, што тут будзе яшчэ на там 4-5 руды. Якая штука. Твой цвік значна мацнейшы, чым ён быў. Настолькі моцны, наколькі магчыма. О, вось, максімум. Толькі твоей зброі я бачыў такі патэнцыял. Нарэшце я прадставіў перад веліччу чыстага цвіка. Толькі падумаць, што гэты момант настане так хутка. Мне трэба выйсці на хвіліну. Куды ты падзеўся? Хлопча? Ты куды? З выкаваным чыстым цвіком моя праца ў гэтым жыцці падыходзіць к канцу. Маё апошняе пажаданне гэта ўбачыць і адчуць добры удар цвіка. Прашу цябе, зарубі мяне. Не халера сабе. У апошнія моманты жыцця я жадаю адчуць выключна край гэтага ляза. Пасля ўсяго гэтага часу, ўсіх гэтай працы, ці не варта я гэтага? А цвіком душ нельга яго паслухаць. Я не жадаю яго забіваць, але ён сам... Блин, але ён сам гэтага жадае. Ну, я яму як бы вінны, я не хацеў бы яго забіваць. Ну, давайте, блин, я не ведаю. Давайте. Хотя бы майстэрством. Я могу выбрать. Я не ведаю. Я не жадаю, мне шкада яго. Типу, гэта яго зараз, ён думае, што мэта ніякай няма. Чел, ты, блин, яшчэ жыццё наладзіцца. Пэн з табой. Адпачывай. Бывай. Добрага табе дня. Але ведаеце што? Я думаю, тая істота, якую мы гуляем, калі падумаць, гэта я жадаю так. Але тое, чым мы з'яўляемся, я думаю, яна бы забіла. Давайте вернемся. Тое, чым мы з'яўляемся, я думаю, нам яно не мае такога... То, як сабе уяўляю гэта штосьці. Ён знік. І тут яго няма. Не, ўсё, я ўжо зрабіў выбор. А я змагу яго сустрэць потым? Я ж яго зараз не забіў, правильно? А дзе ён? Ён жа не просто кінуўся, правильно, там уніз. Не бачна, калі б ён кінуўся ўніз, я бы побачыў яго цела тут. Змагу, добра. Ну, я ўжо, як бы, па сутнасці выбор зроблены. Ён жывы.
Але я думаю, наша істота, за якую мы гуляем, я ўсё яшчэ не помню, што мы. Вось гэта абалонка цемры. Я думаю, што яна бы не супер, ну, ніякага міласці ніякай не было бы. Яна просто забіла бы. Ён сказаў, яна зроблена. Я думаю, гэта было бы ў тон гульні, дарэчы. Што цікава. Але з іншага боку, так, у нас ёсць, напрыклад, майстар цвіка мастак просто, таму тут. Які вырашыў нешта іншае ў жыцці знайсці сабе. І знайшоў. Так, я магу да чела з... Давайте-ка зайду сюды. Гэта можна прадаць яму. Таямнічая яйка. Реліквія з часоў нараджэння Халлоунеста. Таямнічая яйка. І варта мне яму прадаваць? Мне просто адзіная такая штука за ўвесь час. Вось гэтая. Блин, ладно, Мне падаецца просто гэта... Падказаць альбо сам? Падкажы. Я думаю, што гэта будзе прасоўваць, і калі я прадам гэтае таямнічае яйка, гэта прасуне квест гэтага гандляра. Вось што я думаю. Давайте прададзім, просто таму, што няхай будзе. Да і 1200 лішнімі не будуць. Але ты сам амаль здагадаўся, пакуль разважаў. Ну ён быў бы ўніз. Ну то бок ён просто пайшоў там ніжэй или улева, так? Таямнічая яйка, Вось гэта сапраўды старажытная рэч. Гэтая рэліквія сапраўдны скарб для маёй прафесіі. Унутры іх змешчаны веды, але іх вельмі складана нават балюча выцягваць. Але кое-што мы бачым відавочна. Гэтая цывілізацыя кліча сябе першай на гэтых землях. Але нешта яшчэ тут існавала да Халлоунесту. Кожная яйка з'яўляецца нечым на кшталт акенца ў тую пазабытую эпоху. Окей. Прачакай вучняў Слая. Не, вось гэта я быў блізка, але я просто разважаў. Я не спалучыў дзве рэчы. Так, што я яшчэ хацеў? За вусеняў мы атрымалі, мы палепшыліся. Нам бы амулеты. Нам тады станцыя рагача патрэбна, так? Бліжэйшая справа. Тут яшчэ вусені, дарэчы, можна забраць недалёка адносна. Давайте да станцыі рагача. Яшчэ раз пачытаем надпіс на фонтане, давайте, уважліва. Полому рыцару. У чорным яйцы высока над намі, праз яго ахвяру Халлоунест будзе стаяць вечна. Вось ён, полы рыцар у асяроддзі трох, па сутнасці, босаў, я так разумею, якіх нам патрэбна будзе перамагчы. Ой. Праз яго ахвяру Халлоунест будзе стаяць вечна. Ён забраў гэтае святло. Каб утрымліваць яго. Ну ладно, мне падаецца, ну не ведаю. Пакуль усё складваецца разам. Дарэчы, банкір. Я кое-чаго хацеў праверыць. Блин, это стаіць прямо на дарозе. У мяне ж палепшаны цвік, дакладна, я забыўся. Я зараз яшчэ больш пашкоджанняў наношу. Пантера? Каттереу? Так, яна ўсё яшчэ тут. Я думаў, банкір проста можа быць вось тут дзесьці. Ну, хавацца. У краме з амулетамі застаўся толькі адзін, і ты яго купіш толькі тады, калі ў цябе будуць усе амулеты, акрамя аднаго. Гэта, тыпу, гаворка пра слот амулета, так? Пра яго гаворка. Дарэчы, ўсё яшчэ не разумею, як сюды трапіць.
А, цікаво, можна його розбити. Калі бы у меня была збіралка Е, я б просто взяв би да і відкрив. Ну, і забрав би їх просто сквозь стінку, мені подається. Давайте зараз я схожу, упевниться, що я усё забрав там, тому що вже по сутності я якби йду у ендгейм. Падрыхтоўкі да апошняй уже роблю. А, на могілки яшчэ узнагароду сабе забраць. Давайте на могілки сходим. Это на конт просто таго, што мы ўжо паназбіралі ўсяго, і вось зараз гэта можна ўсё прымяніць куды-небудзь. Я думаю, цвікмар можна яшчэ паляпшаць, але мне падаецца, цвікмар гэта такая лейтгеймавая штука, што я нават не ўпэўнены. А, Олданік, ты вярнуўся, дазволь-ка паглядзець на цвікмар. Цвікмар ярка свеціць, у ім сабрана больш за 1200 эсэнцый. Углядваючыся ў яго, я бачу так шмат мар, што глядяць на мяне. Так шмат просіць, каб іх памяталі. А ніводны з нас не жыве вечна, і таму просім тых, хто выжыве, памятаць нас. Трымай нешта ў галаве, яно будзе жыць з табой, але не забудзься і запячатаеш гэта назаўжды. Гэта адзіная смерць, якая мае сэнс. А так кажуць, але хопіць гэтага. Вазьмі гэтую рэліквію і вяртайся, калі да мяне з 1500 эсэнцый. Ідзі. Таямнічая яйка зноў. Больш за 1500 эсэнцый. Працягвай свой шлях, уладальнік. Я не ведаю ані што цягне цябе, ані што да чаго яно цябе прывядзе. Калі назбіраеш 1800 эсэнцый, я буду чакаць цябе тут. Вазьмі гэты падарунак, няхай ён дае табе сілу, дапаможа збіраць эсэнцыі гэтага свету. Оп. Вы глядзіце кавалак маскі. Ну, кайфы. Максімальны запас вырас. Здароўя. Неверагодна, цвікмар мары. Так, 1800 яна чакаем. Краёўства поўніцца старымі марамі, прыгожымі і гратэскнымі. Знайдзі іх, ачыні іх брамы і збяры эсэнцыю. Ну, окей. Трэба больш душ, больш. А колькі она, ну, я так разумею, гэта прям, ну, лейтгейм, там нейкія анлокі будуць. Яны нам патрэбны? Ну, типу, патрэбна зараз гэта рабіць. Альбо ж там штосьці нейкая ўзнагарода такая сюжэтная. Просто калі там нешта сюжэтнае важнае адчыняецца, такое тыпу расказваючы лора, я просто буду прям адразу буду займацца гэтым. Я просто не бачу пакуль прям нейкага бонуса, акрамя вось кавалак маскі ачмурэнна. Ну, круты апгрейд. Але наўмысна я яго бы не рабіў. Ну, тыпу, колькі ёсць, толькі ёсць. Так, на забытае скрыжаванне нам патрэбна падарожнічаць. Гэта лор. Ну, окей. А лор мне дадуць просто за ўзнагароду, але альбо просто мне адчыняць штосьці яшчэ. Я ж не ўпэўнены, як гэта працуе. Блин, цвікмары яшчэ палепшаны, гэта жэсць. Кожны раз, калі мы яго паляпшаем, я прям адчуваю, наколькі ён расце ў пашкоджаннях. Это жесть, мы просто разрываем зараз. Так, тут просто вниз. Яшчэ вниз. Магчымасць абраць канцоўку. А, ну то бок я магу... Давайте тады... Я просто планаваў скончыць на тое, што... На што скончу. Типу, як атрымаецца. З-за таго, што, як мне патлумачылі, мы вернемся ў любым выпадку да канца, ну, да канцоўкі сваёй, мы ўсё роўно можам абраць, прайсці ўсе канцоўкі, скажем так, за адно праходжанне. І калі так, я буду так і рабіць. Мне патрэбна 9 яшчэ амулетаў. І гэта, як і сказалі, усе акрамя аднаго, так? Раз, два, три. Раз, два, три, 4... Не, пачакай-ка. Яшчэ 9, у мяне не складваецца гэта. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. А, не, гэты не поўны амулет. Не, мне ўсе патрэбныя. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Мне ўсе амулеты патрэбныя. Каб атрымаць сабе слот дадатковы. Так. Ну, добра. З гэтым мы ўсё паскончвалі. Давайте, можа, у горадзе пайдымемся на вежу і паглядзім на босса там. Вось гэты шлях пройдзем.
Таму што мне падаецца, я ўсё астатняе паглядзеў ужо. Можна сканцэнтравацца поўнасцю на босах, і калі рабіць то дадатковы контент, то мы абіраем, што мы робім, і яго дарабляем проста, і ўсё. Так. Я магу тады туды цвіком мар хуценька перасунуцца. Давайте. Репортацыя. Это просто бліжэй, чым бегчы да рагача і потым зноў збегаць. Мне падаецца, у базавай гульні 3 канцоўкі. Зараз адно атрымаць можаш, але калі упароцца з душамі, будзе яшчэ 2. Ну, я думаю, што я зраблю одну, а там уже паглядзім. Я думаю, што самая відавочная, самая такая базавая канцоўка, гэта якраз такі забойства полага рыцара, можа. Ну, карацей, шлях вось гэтых босаў, па сутнасці, куды мяне гульня як бы крыху падштурхоўвае. Зрабі 3 босаў і атрымаеш сабе, і далей табе адкрыецца нешта, і калі ты гэтае нешта пераможаш і пойдзеш далей по гэтаму ланцужку, то ты скончыш гульню. Як мінімум на базовую канцоўку, скажем так. Я не ведаю, чым яе сэнс, але гэта выглядае проста, я, ведаеце, тыпу, проста ведаючы геймдызайн, я магу сказаць, што гэта прыкладна так. Так, ёсць. Гэта ўсё роўна забіваюцца доўга, нават не гледзячы на ўсе нашы паляпшэнні. Блин, я просто магу гэтых шляхціцаў рэзаць прям лёгка. Я пераправяраю, просто упэўніцца. Мы тут ужо былі шмат разоў. Не памятаю, навошта я гэта раблю. Просто з-за таго, што я тут даўно быў, я лепей пераправеру. Гэта там, дзе шлях тут чамусьці разразалі, я ўсё яшчэ не разумею гэтага моманта. Бачце, з іх яйкі тухлыя гэтыя даставалі. Я так разумею, што гэта тухлыя яйкі даставалі. Але ў чым сэнсы, чаму гэта ў пакоях гэтай спявачкі, там, альбо каго? І гэта мяне выводзіць. А, ну вось, дома салоды. І наверсе там ёсць адпачынак, правильно? Тут мы былі. Опанькі. Банкір. Прывітанне, зноў даражэнькі. Файна старэць цябе тут. Ты тут сваіх гея шукаеш? Ну, тут такая справа, што яно жудасна гэта пачуць, але яно знікла, усё страчана. Кошт развіцця банка можа быць вялікім, так што я вымушана часам браць даволі вялікія сумы з рахункаў. Цалкам закона, вядома ж. Усяго толькі частка ўсяго банкаўскага бізнесу. Але дзякуй, што навядоў мяне, так што бягі далей, будь ласкавы. Калі дазволіш мне крыху прыватнасці, я хутка скончу тут. Тады можаш займаць хоць усё спа для аднаго сябе. Успаяна, карацей, адпачывае, так? Банкір. Ага. Ага. Цікмар. О, не, пакінь мяне, жудасная дробязь. Без агі, добра? Я так разумею, я магу атакаваць альбо забіць просто. Можа, гэта просто многакватэрны дом? Ну, не ведаю. Сячы? Не, я не буду. Не-не-не. О, ты звярнуўся, а я ўжо было падумала, што калі ты пакінуў мяне, то ў апошні раз. Што тычыцца твайго гея, ведай, што гэта вялікі стрэс. І для мяне такі стрэс, што я нават вырашыла, што лепш пакінуць галіну банкаў. Без агі, добра? Ну, ты якая? О, ты звярнуўся, так, бла-бла-бла. І тое ж самае.
Стресу я великий. Ага, ага. А грошки мої де? Бить не буду, там хрен з'їм. Было у меня адчуванне, калі прагаварыў пра горад, было адчуванне, што нешта дзесьці тут можа быць сярод будынкаў. Я не вельмі пацверджанае адчуванне, але вось. Сюрпрыз, сюрпрыз. Так, давайте наверх тады. А як там наверх? А, тут два месцы, і адзін з іх. Это мне зноў жа, мне, по-моему, двойнога скоку тады не хапала, каб наверх залезці. Потому что я, по-моему, подымался, и вось тут. Вось сюда мне не хапало, так. Я не мог пролезть далей. Ага. Зачинено. Так, па сутнасці мне патрэбна, каб сюды трапіць, двойны скок. Так, пачакайце-ка. Нейкая дзіўная хрень справа адбываецца. Два месца, дзе, па ідэі, можна пралезці, але нідзе нельга пралезці. Дзіўна. Цайге вору пакінуў. Ну, такое бывае, так. Чаму гульня вучыць дзяцей? Фінансавай грамотнасці, вось, пісьменнасці. Вось чаму вучыць. Не отдавайте свои гроши, абы кому. Думайте, куда вы их это самое передаете. Ой. Блин, калі я прыйшоў у гэты горад з першым цвіком, я разумею, якой хрэнью я займаўся. Ну, типу, я не ведаў просто, ну, я реально заблукаў, па сутнасці, на мапе і дабраўся да гэтага горада. І сядзеў, калупаў вось гэтых здаравякоў, колькі ж я скакаў. Там, блин, яны просто паўгады займаюць з іх колькасцю здароўя. Абсалютна бяспечныя ворагі, пры гэтым просто доўга іх лупіць. Ралеф не пожадаў быць калектарам. Я ў гэтай лухце не ўдзельнічаю. Без мяне неяк. Так, пачакайце-ка. Мапа абноўлена. А як мне туды? Просто глядзіце. Шлях да босса, вось он. Ну, я вось сюды мог прыйсці. Толькі там брама, ну, дзверы зачыненыя, так? А ў тым пакоі як я што магу рабіць? Там дзесьці ўправо можна было даскочыць? Але ж там... А, не, пачакайце-ка. Гэта зачыненыя дзверы. То бок, каб мне сюды пралезці, мне патрэбна знайсці нейкі спосаб, як адчыніць усе гэтыя дзверы. А як? Это нечакана. Я не думаў, што я сутыкнуся з такой праблемай. Я думаў, я просто прыйду да босса. Гэта не открывается, так. З таго, што гэта адзін з асноўных босаў. А, і вось я яго разгарнуў. А, вось яно што, трэба было націснуць. І мне што падалося, што я ўжо націскаў гэты рычаг, і ён мне дзверы адчыняў. Так. Усё, не, тады пытанняў няма. Усё нормально. Усяго за 2 удары паміраюць, ачмурэць. Партрэты, шляхта. О, якім незручным месцы ты, хлопча. Так, это будзе цікава. Яго трэба выцягнуць куды-небудзь, альбо, я не ведаю.
Да блін. Як я неудало подскокнув. Занадто високо. Так. За камнем я його можу? Так. А за камнем я можу. Зрозумів. Ось тут його можна забивати. Не обов'язково його та і забивати було, але ладно. Так, ось він проход. Ёсть. Атрымалася, што кінуць грошы ў калодзеж больш разумна, чым аднесці іх у банк. Ну, вось. Як у рэальным сусвеце. Не, ладно, банк карысней, насамрэч. Так. А тут вусень павінен быць. Не? Ну, у нас ж мапа ёсць зараз, я ўпэўнены, што тут вусень ёсць. Нейкім чынам можна ўпасць уніз. Я ўпэўнены. Так, гэта ўверх ідзе. Вусень. Мне патрэбна тлумачэнне. Ну ён жа тут. Ён літаральна вось тут унізе. Там, можа, наадварот, знізу трэба падлезці неяк. Цікава. Я не ўпэўнены. Ну мы пад вусенем зараз. Ну, як мінімум, калі верыць мапе. Тут нічога не разбіваецца. Цікава. Слухайте, без мапы, я думаю, ось тут яно быццам бы як. Быццам бы я нешта б'ю тут, але ні халеры гэта не разбіваецца. У мяне самы моцны цвік, які толькі магчыма. Калі яно так не разбіваецца, то я не ведаю, што мне рабіць увогуле. Ниндзя вусень, да блин. А, вось, не, вось он. А, ён мапа просто па-іншаму працуе. Ён прыкладна паказвае. Бачыце, вусень вось тут. Давайте з гэтага боку паспрабуем падысці. Так, гэта ёсць? А вось і вусень. Цудоўна. То бок ён паказаны быў на мапе, але ён быў паказаны значна ніжэй. Я не ведаю, як гэта працуе, але па сутнасці гэта проста мне паказвае прыкладнае месца знаходжання, недакладнае. Добра. Запомнім. Нават мапе давяраць нельга. Босс? Альбо аренка. Аренка просто буде. Рыцары назіранніка. Ой. Угу. Ось так робить. Не халер себе. І не один таки. Ой. Той момант, што хутчэй за ўсё рывок будзе карысным прям супраць гэтых ворагаў. Ну, у сэнсе, просто наскрозь іх. Ну, куды вы збегаеце ад мяне? Я з вами бегаць здзіваўся.
Ну і, да рэчы, тыя ж самыя ворагі, з якімі прасцей будзе мець білд лянівы. То бок яны будуць... Каб не бегаць за імі, вось гэта ўсё. Блін, іх дамажыць будзе прасцей... Да ё-моё, зараз заб'юць. Дамажыць просто, пакуль я туды-сюды бегаю за імі. А мімікаў, якія рабілі выгляд вусеняў, мапа не паказвае? Не. Я не ведаю, дарэчы. Просто не ўпэўнены. Думаю, не паказвае. Думаю, гэта прызнак таго, што яны несапраўдныя. Давайте, карацей, я паспрабую той же самы білд, як і на калектара, таму што яны падобныя ў сваёй праблеме, вось гэтыя чэлы. Хуткі выпад мне тут настолькі не патрэбны. Доўгі цвік няхай застаецца, устойлівае цела. Я думаю, што ўсё прыйдзецца зняць. Хуткае лячэнне. Компас можна прыбраць. Можна, вось оно, хуткае лячэнне, пачваркі, герб абаронцы і яшчэ на адну хапае. Шыпы пакут не, яно перашкаджае толькі. Майстар цвікоў не, гэта ўсё не патрэбна, не патрэбна, не патрэбна. На адзін, вось на адзін, каб улезла. Лаўкач, я ад яго ўвогуле не пазбавлю. Не, давайте забяром назад, карацей, на свой компас. Але разгім, няхай будзе компас. І я пастаўлю перад імі гэты самы. Просто пастаўлю тэлепорт. Хаця тут ісці... Не, нармальна так ісці, там яшчэ ворагі па дарозе. Так, прасцей далей. Альбо зараз пройдзем гэты шлях і паглядзім. Я думаю, дарэчы, гэтыя мелкія паляпшаюцца. Вось давайте на гэтым паспрабуем. Не, на гэтым мы не паспрабуем. Мне падаецца, проста яны мацней ад цвіка становяцца. Тыпу, залежаць. Але я не ўпэўнен до конца. Тут усё ж таки наверх, я не туды пайшоў. Паспрабуй на 2 запхаць. А давай мы пасля гэтай спробы ўжо, я тут дайшоў далёка. Так, вось тут мы зробім наш... Ой, не треб... Зараз амаль памылку зрабіў. Так, вось тэлепорт паставілі. Ёсць. Цудоўна. Ну, поехали. Білд падзадзяўбаць ворага просто мелкімі атакамі і на хуткім лячэнні перажыць гэта ўсё. Вось у гэтым сэнс білда. Так. Таму што яны яго шкодзяць, нават калі ён вось такі круціцца. То бок, ну, гэтыя мелкія спасобны здольны яго дамажыць, нават калі я не магу задамажыць яго. А гэта вялікая розніца. Оп, -1. Опс. Блін, не трымалася. Да... Отчепіться. Да. Блин, я просто не бачу прям, где яны там. Мінус яшчэ один. Лянотны білд, карацей. Блин, неприемная. Неприемная, прям неприемная. Я думаю, рывок яшчэ было бы цудоўна ўзяць для таго, што я вось раблю. Это, па сутнасці, білд на ўхіленні і просто дамажыць не прамой атакай. Блин. Ай-яй-яй-яй. Мне падаецца, амаль забіў аднаго з іх. Ну, яны там паміралі. Так, зараз на 2 запхаць, так? Давай-ка, спрабуем. Так. Компас прыбіраем і на 2 запіхнуць. Трывала панцыр. А чаму ён быццам бы з'яўляецца?
Вау. А што гэта дае? А што такое? А можна на 3 запіхнуць? Можна і на 3. А што гэта дае? Гэта маё максіма... Пачакайце-ка. Зараз я пагляджу. А, не, ўсё, яно стала на месца. Я больш пашкоджання атрымліваю. Мне падаецца, мой запас здароўя не змяніўся максімальны, але на маё здароўе свеціцца зараз. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Я больш пашкоджання атрымліваю. Так. І чым больш я перагружаю, тым больш пашкоджанняў з кожнай я атрымліваю, правильно? Я правильно зразумеў гэту логіку, так? Гэта важна, гэта прям важна. Ведаеце, што мне тады вось гэтыя не трывалы панцыр, а пашкоджанне вось гэта, якое рыўком я хацеў зрабіць. Дзе там ён? Вострая тень. У чым мінус? Справа ў тым, што большасць ворагаў за одну атаку наносяць одно пашкоджанне. Зараз я праверу. Так, мне зараз 2 пашкоджання. Карацей, гэта вялікая розніца. Асабіста ў пачатку. То бок там ты альбо перагружаеш, альбо не перагружаеш, па сутнасці, пашкоджання. Логіка такая, што калі ты за один удар атрымліваеш... Блин, трэба... Не, што я тут раблю? Я ж... На скамейку давайте вернемся. Вось. Калі ты раней за один удар атрымліваў одно пашкоджанне, то зараз за один удар 2 пашкоджання гэта ў 2 разы больш атрыманых пашкоджанняў. Это вялікая розніца. Блин, зачапіўся б свайго ж духа. Да блин, а чаму ён... Гэта ўсе гэтыя чэлы, гэта мае ворагі. Колькі іх тут у нас? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зразумеў, то бок нам вось гэтых 6 перамагчы. Адзін будзе ў адзінку. Я, па сутнасці, быў блізка да канца. О, блин, збіўся. Забіў. Дарэчы, вось рывок зараз я яго забіў. Ага, вертыкальны быў скок. Блин, трэба скрозь іх скакаць, насамрэч. Ну і вось я заб'юся зараз. Ай-яй-яй. Пачвары. Так. Ну так мяне хутчэй забіць. А што калі я панцырь гэта возьму? Замест рыўка... Рывок, канешне, прыемна, але і так у мяне пасіўнае забойства ворагаў атрымліваецца. Што калі я зраблю панцырь Бальдура? Вось так. Я ніколі ім не карыстаўся, я не ўпэўнены, як ён працуе. Давайте зараз паэксперыментуем. Так, здароўе губляю. Здароўе губляю так же сама. Я не разумею, чым прыкалдес. А чаго ён мяне бароніць? У чым сэнс яго тады? Просто панцыр Бальдура, панцыр не непарушны і не зламаецца, калі паглыне за шмат пашкоджанняў. Што ён робіць? Хіл? Ну-ка. Вітаю. Лячыся. Не, лячыся. Ну вось гэты зараз мне генеруе трошкі душ. За свае атакі мелкія. Што, дарэчы, круто, я толькі зараз заўважыў. Пачакайце-ка. Яны генеруюць... Што? Яны генеруюць душы? Вітаю рэйдераў.
Вітанкі, вітаю дзеда Максіма, я вітаю ўсіх, я разбіраюся ў гульне і новую для сябе. Я, па сутнасці, іду ў эндгейм і збіраюся забіваць апошніх босаў у гульні. Просто для мяне новае адкрыцці я зараз раблю прям. Вітаю Лекса, вітаю дзеда Максіма, вітанкі вам усім. Мы па сутнасці. Што ў мяне адбываецца? Я шмат чаго паадкрываў, але галоўны сюжэт я, па сутнасці, і не кранаў. Мы яго толькі зараз пачынаем рабіць. Яны генеруюць душы з-за амулета. Яны за Бальдра генеруюць. Давай, пачакай. Вось Бальдра мы зараз знялі. Эксперимент, так. Запускаем наших паучкоў униз. Яны зараз генеруюць душы, так. Давайте для чистоты эксперимента змяняем. Я иду на скамейку. Я полностью... я не могу полностью высадить свои души, так. Блин, мне бы просто для параўнання было бы. Давайте. Навуковый падыход, так. Мы тут эксперименты праводзім. Вось зараз яно запоўніць. Паглядзім на колькі, вось на гэтых двух, так. І мне цікава, калі я возьму штуку, якая дае мне больш душ. У мяне просто з'явілася ідэя білда цікавага. Так, зараз мы полностью выкарыстоўваем душы. Гэта было, ну, зараз у нас менш, конечно. Зараз паглядзім. Я зараз апрану амулет, які дае больш душ за атакі цвіком. Пажыральнік душ. Вось ён. Зараз параўноўваем. Адпраўляем на гэтых чэлаў. Гэта працуе. Яны рэальна атрымліваюць больш душ. Блин, там, трэці падсунуўся, ён эксперимент весь зламае. Яны генеруюць больш душ такім чынам. Але незначна. Ну, тыпу, гэта незначная колькасць. Там больш за таго, што трэці дадаўся, толькі за гэтага больш згенеравалася. Па-мойму, гэта працуе. Мне можа падаецца, альбо не. У чым сэнс тады логіка? Што мы можам... З гэтым білдом, калі мы яго так пакінем... Блин, мяне, конечно, заб'юць за 2 удары тады з ім. Так, чаго мне Twitch ўжо і шатаут не дае зрабіць. Ён ужо адбыўся, так, усё на месцы. Шатаут уляцеў да дзеда Максіма, дзякую вялікі за рэйд і дзякую вялікі дзеду Максіму за падтрымку. Так, давайте-ка. Я просто мог бы... Магу я яшчэ... Герб-абаронцам пакінем. Мы можам сабе ўзяць тады наверх хаця бы лаўца душ. Але не, блин, гэта зноў жа, гэта дадатковае пашкоджанне. Пам-пам-пам. Споравы грыб давайте, які лячэнне дадае і... А чаму споравы... я не палячыўся, вось чаму. Давайте пашкоджанне атрымаем, я жадаю паглядзець споравы грыб зараз. Яны сумяшчаюцца, вось у чым праблема. Ну, я пабачыў зараз эту сінергію. Споры замяніліся на вось гэтую атруту, яна стала мацней, як бы, штука. Не тое, каб моцная у такая, як бы, хрень, але, думаю, на тых ворагаў, на якіх мы зараз ідзем, самае тое, давайте. Паспрабуем гэтага боса зноў. Лянівы білд. Білд для тых, хто не жадае перамагаць усё сваім цвіком, а жадае проста закалупаць ворага. Ту-туру-ту. Блин. Трэба байціць атаку бліжняга бою, таму што інакш гэта лута. -1. Ай-яй. Ай-яй.
Мне час часу не хапае просто пераскочыць іх. Уф, поспел. Не удало. Добра, што пауза спрацавала на гэтым самым. Так, я нічога лішняга не націснуў, не. Усё нормально. Я просто чатка ў мяне пачала знікаць зноў. Ты ўжо гэты кавалак прайшоў, але калі памятаеш крышталёвага боса, ён які спаў на лаўцы, яго можна было без бою забіць. А, вось гэтым. Тупо смярдзець яму. Прыходзіш і смярдзіш яму да смерці, пакуль ён спіць. Ну, неяк жорстка. Ай. Ну, не той, каб ён там складаны быў. Гэта, конечно, смешна, што так можна зрабіць. Блин. А, ё-маё. Абсолютно на роўным месцы губляю здароўе. Трошкі шкада. Ай-яй-яй. Яшчэ один мінус. У іх прям трэба байціць атаку бліжняга бою, інакш гэта лухта поўная. Апошнія два засталося. Блин, один уверх пайшоў, один униз. Ай-яй-яй. На роўным месцы зараз памру. Ну реально, по сутнасці, альбо байціць, альбо вось таким билдом. Яны ж душные, капец. Да ё-моё. Помирайте, давайте, уже помирайте. Мне незручно. Да, ё-моё. Ніколі не прадкажа, што яны збіраюцца рабіць. Там не вельмі зразумела, калі гэта вертыкальная атака, калі не. Просто, па сутнасці, з... Ужо калі узляцелі яны. Ось, і двоіх забіў адначасова. Наколькі моц амулетаў насамрэч змяняе геймплей. Па сутнасці, просто правільная камбінацыя амулетаў і нават гэта прям складаны. Калі падыходзіць адной тактыкай, напрыклад, просто калупаць цвіком, гэта было бы прям складанай босс. Прям складанай. Я бы ачмурэць, як вы напружваўся бы тут. Але ў выніку ён стаў простенькім. Это круто. Круто, што так можна. У гэтага босса таксама ёсць сакрэт. Можна лямпу зверху кінуць і забіць частку іх да бою, але табе і так было добра. Ну так, я не той, каб прям складанасці мне нейкі былі. Ну ўжо гэта просто сабраў удалы білд. Ну той бок. Гэта зараз лянівы білд. Я думаю, што з-за гэтага білда я настолькі разлянюся, што пачну вельмі ляніва гуляць пазней. Это дрэнна. Ну тыпу, што мне будзе складана там, дзе не было бы, калі бы я працягваў трэніравацца. Блин, только не кажите мне, что зараз будзе босс, а у мяне няма этой самой месца адпачынку. Як далёка мы ляцім. Опа. Статуя. Ляцім униз. Давайте, можа, портал поставим здесь поблизу тут. Не? Давайте портал. Веркну. Ён, в принципе, и так недалёка, ён на боссе папярэднім. Я ж нікога не забіваў. Але сам факт, што гэтыя мелкія генеруюць мне... А калі я смярджу, ці атрымліваю я сабе душы? Просто калі так, я бы, можа, хацеў бы сабе паспрабаваць нейкі білд, сумяшчаючы магію і просто прызыўных, ну, питомцаў гэтых. Ой, я хренью страдаю.
Опа, телескоп. Зверху. Нам казалі, што яна назірае зверху. Назіральніца нейкая. Яна сачыць за горадам. Это адзін з галоўных босаў. Але па сутнасці там няма чаго пабачыць ужо. Просто ідзе дождж. Ну там дождж тэхнічна гэта не дождж, гэта з возера капае. Пачакай-ка. То бок гэта не будзе босам? У зразумелым сэнсе. Спячая фігура ляжыць на каменным пастаменце. І толькі цвіком Марыя могу туды дабрацца. А? Что это такое? А могу я пасти просто? Не? Я спробовал. Оп, вывалился з Мары. Ладно, нефиг охренеть страдать. Добро. Вітамки. Для каханага караля. Сніць, служыць. Сувязі павінны застацца. Застацца. Застацца сувязі. Ну вы бачыце, частка майго галоўнага квеста. То бок гэта не будзе босам. Яны прыслужнікі караля. О, не караля, а полага рыцара. Альбо, не, пачакайце, альбо караля. Сувязі павінны застацца. Не разумею. Утрымліваць. Добра. Утрымліваем. І мы забіраем гэта? Што мы нахрен такое? Першая пячатка знята. З 3. Ай-яй-яй. Мы выпушчаем гэтую пачвару. І няма нават цела, цела знікла. Горад жа не змяніўся, так? Усё той жа горад. У мяне шмат пытанняў. Так, ближайшая лаўка далёка, так? Ну, прыйдзецца ісці, таму што выбары невялікі. Па сутнасці тут усё зрабілі. Так, яшчэ ніжэй. Вось гэтую тыпу скінуць? Альбо якую? Альбо яна адсутнічае зараз. Ну, то, што там можна падскінуць перад бойкай. Жырандолю тут ляснуць. Не бачу. Я? Добра, ну там нешта пашкоджанне не наносіцца, але зразумеў. Так, дзе я? Я ўсё яшчэ... я ж зняў, зразумеў. Я такі, блин, чаму мяне на мапе не адзначае? А я ж компас зняў для бойкі з босам. Так, вы? Не тое. Это дорожка доўгая, так? І лаўка літаральна пада мною. Мне патрэбна ўправа пайсці для гэтага. Неважно ўжо, но я разумею, мне просто цікава было. Цікавы білд. І ну я кажу, я з ім разлянюся, я перастану нармальна цвіком карыстацца. Калі мне будзе сапраўды складаны босс, мне будзе патрэбна і так, тыпу білд, у якім ёсць і прызыўныя, і самому яшчэ біцца актыўна. Альбо ўвогуле сканцэнтравацца на сваёй бойцы, а не на гэтым.
Так, гэта ёсць. Я не бачу нічога такога, дзе я не быў бы. Мне падаецца, я ўсё гэта правяраў. Добра. Застаецца яшчэ 2. Колькі у нас па часе? Па часе, чат, мне патрэбна скончваць, я толькі зараз заўважыў, гэта ўжо будзе канец стрыма. Заўтра мы працягнем далей выбіваць гэтых босаў, пойдзем у туманны каньён і да архіваў настаўніцы, а потым уже трэцім далёкую вёску, гэта будзе у нас трэцім босам. І мы, па сутнасці, проста накіроўваемся ў лейтгейм. Калі мы пройдзем поўнасцю сюжэтку, то тады ўжо паглядзім, можа быць, мы зробім дадатковыя канцоўкі. Паглядзім, што за яны, я літаральна сабе праспойлерю, што мне патрэбна для гэтага зрабіць, альбо у вас буду пытаць пакрыху і там ужо, каб зразумець. Можа, мне гуня, канешне, сама ўсё распавядзе, што мне зрабіць для гэтага патрэбна. Але паглядзім. Вось, яшчэ здагадаюся, думаю. Добранька, на гэтым скончую, буду вас далей перадаваць. Перадам вас да... Хто у нас ёсць? Хто у нас ёсць? Twitch? Гляджу на Твічы. На Твічы у нас ёсць Курісу і ёсць Ліл Зорка ў Airwatch. Пойдзем сёння да Курісу. Вам жадаю добрага дня, мы побачымся... Я ўжо ўсё прагаварыў гэта. Побачымся заўтра. Добрага вам дня. Добра вам папрацаваць, калі вы працуеце, калі вы адпачываеце, ідзіце адпачываць, альбо працягвайце далей глядзець Курісу, яна будзе у мафіі пакрыху далей праходзіць. Да побачення.